Всім вітанечки, дороженькі глядачі. Сьогодні, як заўсёды, як папярэдні раз, мы працягваем гуляць у Night in the Woods. Зараз зраблю апошнія нalады, вы пакуль можете паслухаць гэтае інтра і будзем тады пачынаць нашы прыгоды. Вітаю, Сіжбро. Таночки, тебе, ты у колледжі так навчаешься добра зараз, тебе добрых заняткаў. Мы пакуль тут будем вось бадяцца у начным лесе. Так што світаў, спадзяюся, твой сённяшняя пятнічка, яна будзе пройдзе без якіх-то неузгод, так? Что, давайте пачынаць тогда покрыху. Так, і такім чынам, на чым мы спыніліся апошні раз, гэта на тым, што мы пабачылі якіх-то культыстаў і збеглі з нашымі ўсімі сябрамі з гэтых культыстаў, але невядома, ці захапілі мае ці не, і такім чынам чамусьці мы зараз будзем гуляць за Грэга, так? Так, найс, все добра, я... Так, Чал, ты на пуці гэтаму больш лепшы, чым я калісьці гэта рабіў, так? А я не хорош, не добр у любых усякіх гэтых гульнях. А я ўсё ж яшчэ шмат гуляю. У меня есть старые гэтыя гульні дома, я іх калекцыяную, так? Так, і... я ніколі не быў у тваіх местах, так, месце, а я нікога з сабой не бяру, но гэта мы ўсё чыталі папярэдні раз. Якісь-то таямніцы, а я жыву ў дрэве. Я бы ў гэта паверыла, так? Такі жарцік, мне здаецца, што ты такі драўляны. Ой, добра, так, і мы пайшлі зараз за Грэга туды-сюды бадзяцца, паглядзім на кватэру нашых сяброў. Так, я не вижу нічога, Чал. Ты быў, так, ён прыходзіў хтосьці за вакном у Беі. Ты ведаеш, хто гэта быў? Я нават не ведаю. У меня нават няма ніякіх здагадак,
каб гэта было не такім як-то незвычайным, так. Hey Captain, hey Buggy, ты зрабіў амаль што 3 гэтых dinners at once. Dinners, breakfast, dinner, suppers, 3 обеды, так, за раз. Брауніс яны у печы, так. Я думаю, што пра ту лазанью, якую у нас ёсць і пра якую мы забыліся. У нас ёсць лазанья. Ці браўні лазанья гэта good combo. Ну, мне здаецца, што можна другое спытаць, ці мы нават не хадзілі у магазин на гэтым тыдні. Хей, Хані, тебе патрэбна, можа, адпачыць ці штосьці на гэтага, так, на гэтую нагоду. Ты нават не прысеў за апошнія 24 гадзіны. Добры гэты абед, і ён робіць усё лепей, так, для кожнага. Хтосьці павінен за табой даглядаць, так. А ты дазволь мне аб тебе паклапаціцца. Ну, гэта то, што я раблю, так? Гэта дапамагае мне. Ну, тады добра. Мы пройдзем праз гэта разам. Пройдзем праз гэта разам. Я цябе кахаю, я цябе таксама кахаю, так? У нас тут гей-лав, так, атрымліваецца. Я толькі хацеў тебе распавесці, што гэта было вельмі клёва, што ты пайшоў да Possum Jump весьма. Гэта пра тое, што у пярэдняй серыі мы хадзілі да гэтаму Possum Jump, калі глядзелі да сузор'і. Я ведаю, што скау-камп гэта не тое, што тебе падабаецца, што гэта the most fun place, калі ты быў дзіцяці. Гэта клёва, гэта быў катарцік. Катарцік, не ведаю, што гэта добра. Нам трэба размарозіць лазанью, так? Do you cook it frozen? Ці мы можам проста прыгатаваць яе, калі яна будзе змарожана, так? Запытваецца нас Ангус. Зразумела, невядома. Так, што тут яшчэ можна паглядзець? Так, цямнее трохі рана. Бере. Ищи дэс, это таму, што за май пагналіся, ці мы такі спытваем. Нема ніякай ідэі, ніякага адказу ад яе бацькоў. Мне здаецца, гэта пра маю, так? Гэта дрэнна. Можа, яна ў бальнічкі, гэта дрэнна, давайте. Гэта не... Так, Jesus Christ. Калісь я таксама катаўся на скейце. Я не быў спецом у гэтым. Я магу катацца на скейце. Я скейтер. Skate to create. To skate in the destroy. Так, я выкарыстоўваю сваю моц на блага. Вітаначки, Stable Chaotic, вітаначки, Man the Game is Awesome, вітаначки, Black Store 14, я пропустил поведомление, Hello, the Man the Game is Awesome, так, Stable Chaotic,
Што гра? Мне здаецца, гэта гульня пра якісьці наратыўную гісторыю The Night in the Woods, пра Майі, якая вярнулася з коледжу да свайго роднога гораду ці вёскі. Вось. І такім чынам яна пытаецца знайсці сябе ў гэтым горадзе, і она ў ностальгічным стане сваімі сябрамі. Сябры, якія жывуць у горадзе, яны вже атрымалі працу, і такім чынам яны старыя прыгоды там успамінаюць, бадзяюцца разам і гэтак далей, глядзяць на гэты горад, як ён змяніўся. І акрамя гэтага адбылася якаясь таямнічая штука, што яны знайшлі якусь-то руку ў горадзе, хтосьці ёї згубіў, хтосьці кагосьці там забіў. І такім чынам на апошняй серыі мы знайшлі, што гэта там ёсць какие-то культысты. Вот, і калі кораче кажучы трохі пра сюжэт, вось пра гэта гульня. Ну і зараз на апошняй серыі нас схапілі галоўную гераіню Майі, і мы гуляем за іх сяброў, якія чакаюць ад яе навін, мне так здаецца. Ось, такі наратыўны, але ж гэта гульня больш пра кантэкст, больш пра якісь-то жыццёвыя там якісь-то моманты пра находжанне саміх сабе, і гэта трэба тут паглыбляцца ў кантэкст именно перакладу і так далей. Вось, і мы тут пытаемся гэта вось як-то такім чынам перакладаць. Я мог бы выкарыстоўваць 3 naps. Naps — это што, калі пайсці спаць, пачыць. 5 good naps in the nap bucket. Не зразумею, што гэта за naps, але ж звычайна naps — гэта пайсці паспаць. Ігра Пік працуе на Linux, не ведаеш? Ой, я не ведаю наконт гэтага. Звычайна выкарыстоўваць Steam пляцоўку, верагодна, і там же ўсё гэтае праз віндовскія экзэшнікі былі зроблены гэтыя гульні. Але мне здаецца, можна трохі падгугліць, паглядзець, ці ёсць магчымасць гэта усталяваць на Linux. Но яшчэ, як звычайна людзі робяць, калі ёсць Linux машына аперацыйная сістэма, тады яшчэ яны там могуць праз віртуальныя, зараз шмат, мне здаецца, шмат праз віртуальныя гэтыя машыны ўсё робяць, што ты можаш на Linux усталяваць вінду, на Windows Linux пад вобразамі і гэтак далей. Так, дзякуй. Дзякуй, Stable Chaotic, што завітаў, што пішаш у чат, а мы далей пойдзем тут блукаць. Дарэчы, пра Пік, ці ты гуляеш, ці падабаецца ці гульня, ці хацеў бы ты пагуляць? Так, все заткнуліся, усе забілі зябу. Кажа нам грэх, хтосьці там крочыць. Якія стагукі, што? Я што-то паслухаў таксама. Сур'ёзна, што гэта было? Хтосьці стаіць звонку і глядзіць на нашу дзверь. Да, пару разу бачу, як стрымеры гуляюць, мо паспрабаваў бы, калі усталюю. Ну вось, мне здаецца, прышпільна гульня на адпачынак, такая не жахлівая, кааператыўная гульня, калі нават ёсць з сябрамі пагуляць, было бы файна. Вось мы зараз шукаем гульцоў такім чынам, што можна было бы зладзіць якісь-то Пік беларускамоўны чэлендж, напрыклад, там 8 ці 9 гульцоў, калі назбіраецца, тады, ну і здаецца, што у якісьці час, не ведаю, на выходных і гэтак далей, там на 2 гадзіны зрабіць вось клаймбінг на Пікі, каб можна было ці разбіцца на маленькія там групкі,
па 2 чалавекі. І хто хутчэй там дойдзе до канца мапы з поінтамі, было бы прышпільна. О, вялікі натоўп будзе. Ну, вялікі натоўп, але ж, мне здаецца, прышпільна, калі, ну, гэта зрабіць як чэлендж, такі сінемастычны, там, вось, калі можна, ну, такі, ведаеш, як спаборніцтва, калісьці там было прышпільныя гэтыя всякія там спартакіяды, алімпіяды, і ось такі, мне здаецца, было таксама прышпільна зрабіць там шафл і зрабіць маленькія каманды з назвамі было бы, мне здаецца, цікава і глядзець, і, ну, і файна пагуляць. Так, што everyone be very quiet, кожны быў так, сцішыліся ўсе зноў. Так, щось так незвичайно все так скончилося тут зараз. Я навіть трохи сполохався. Здаецца, што калі мы бегалі ад гэтых прывідаў культыстаў сапраўдных, Майя звалілася ў канаву, так, яна штосьці зламала, можа, руку. Так, пайшлі якісь-то тут таямнічыя гэтыя рэчы. Зараз паўзем кудысьці. Так, патроху тут паўзем. Здаецца, зваліліся, вось калі беглі. І трохи трымалі пашкоджені, так? Так, ну штосьці незвычайнае адбываецца. Чамусьці тут так шмат паштовак, і амаль што не зразумела, дзе гэтыя ўсе дома, хаціны, будынкі. Що адбываецца? Она памерла, што ли? За што будзе сумная гісторыя ўсё ўвесь гэты час, як все хутка скончылася. Так, Бог ён тут, у гэтым пакойчыку, я веру ў гэта. Нас знайшлі, нас прывялі не ў бальнічку, а ў гэты храм, у царкву. Што гэта такое? Часы такіх падобных на гэта, мы пра іх клічым і ведаем, што гэта нашы гэтыя крыкі, яны будуць пачуты, так? Так, все штосьці сніфаюць, наша памерла, што не ў грабу ж яна ж ляжыць. Чаго? Капец. Пакуль мы тут, maybe, хтосьці хоча сказаць штосьці о Майі, ты ж памерла, што ли? Гэта было бы добра. Майя, яна добрая дзяўчына. Яна і я глядзелі на зоркі, на зорачкі. І яна любіла пра іх чуць. Яна... Ой, мне вельмі шкада. Ты ж памерла, ты шо? Это жахліва. Гэта цяжка ўспрымаць, хтосьці яшчэ. Я заўсёды ведаў Майю як дзіцяці з канцы вуліцы, маленькая, чым я,
але ж такая цяжкая на пад'ём ці по характару. Я праходзіла праз гэта па апошнія пару гадоў. Addiction — гэта калі ты да чагосьці тебе патрэбна якаясь-то рэч, так, як гэта, ну, зразумелі, ці ну, калі тебе патрэбна гэта рэч, ты не можаш без яе. Jail, rehab, divorce — гэта турма, краты і гэта калі разыходзяцца бацькі. І я думаю, што гэта не справядліва, тое, што усе людзі маглі бы быць, што маюць гэтыя праблемы, так? All people should have trouble, што у людзей ёсць гэтыя праблемы. Ці ёсць Бог у гэтым? Ці ёсць высшая гэтая моц, сіла? Гэта ўсё херня сабачая. Дзякуй, Селма, так што выказалася. Хтосьці яшчэ? Я штосьці распавяду. Моя бабка заўсёды была Мінейс. Не ведаю, што такое за Мінейс. Я вызваў паліцыю на яе Моренс Уанс. Больш, чым за адзін так раз. Я што цяжка ўжо чытаць, што мае тут у гэтай гульне, што за гульня такая, ўсё, я нічаму. Я спадзяюся, што яна праз Wake-Ups, што яна ўсё ж такі прачнецца і вывучыць гэты урок. Гэта ўсё, што я хацеў бы распавесці. Дзякуй, Вільям. І я таксама зараз буду казаць. Давай, працягвай. Мая была дачкой для ўсіх нас on the block. Ну, гэта, мне здаецца, для ўсіх нас. Кажы за сябе. Час ад часу людзі ці жыхары, яны, ці фолкс, ці любыя людзі, яны адбываюцца ў неправільным месцы, ў неправільны гэты час, так? Я спадзяюся, што мы зразумеем, што з ёй здарылася, і знойдзем гэтую прычыну. А мы ведаем, ее сябры, яны нам все распавялі. Они былі далёка у лесе ў ноч, у канцы там End of Center Ave, і хтосьці там паляваў хантинг нелегальна. І they got shot at, хтосьці на іх стрэліў і папаў у фэл, здаецца. І ці шэл фэл, яна упала, фэл, здаецца, фэл. Fallen off a million things and million times. Яна свалілася так мільён разоў і мільён раз, здаецца. Все гэта здарылася ў месцах і лендінг, якія, можа, былі пакладзены ў неправільным шляху аднойчы і добра. Я спадзяюся, што яна ўсё ж такі прачнецца і распавядзе гэта нам па ўсім, так? І вспомніць, хто гэта зрабіў. Я упэўнена, што яна гэта зробіць.
Так, і штосьці тут пайшло. Ой, прабачце, я не хацеў вас прыпыняць. Што з кію здарылася? А мы цябе ведаем. Ці ты тут прыбіраешся? Мне патрэбна пачыніць дзвер. Я пачатку таксама гэты чэл стаяў, ён свярліў у дзвер гульні. Вось тут інхе не. Такім чынам, што ты тут робіш? З ёй усё будзе ў парадку. Ну, пакуль па край for today list ways. Сёння, да? Так? Чаго? Хто ты? Дженітар. Дженітар, мы ўжо перакладалі, я ўжо забыўся, што за слова. Вахтёр, так. Дом, ён сышоў. Мае. Ой, дзякуй Богу. Што ты сказала, Мае? Ён памёр. І ён мертвы. Хто памёр? Дачка ты наша. Мае, дачка, усё. Жахастики. Мне казалі, што прыходзілі, нават вось прыходзіў да нас Block Story 14, мне здаецца, гэта англамоўны глядач. І таксама, мне здаецца, у галомоўным асяроддзі ўсім падабалася гэта гульня, але они казалі, што она вельмі сумная чамусьці. О! Що адбываецца? Чаму нам не паказалі ні маці, нічаго, як мы спускаемся, не далі нам геймплея? Што гэта адбываецца ўвогуле, я не ведаю. Чаму Мая так калдыбае? І куды она ідзе? Чаму тут такія вось вялікія крэп? Грэх. Святы краб Маі. Гэта Маі. Мы апынуліся ўсе дому, яны крычалі, хтосьці падыходзіць, а яна чамусьці апынулася дома і нават з маці не павіталася і прыйшла вось да кватэры Грэга. Ёб твою мать. Чал. А Фётин, ты что ты там была? Я не поспела. Ты дэд? Я яшчэ не памерла. Ты вярнулася да жыцця. А я нават ніколі не думала, што яна памрэ. Так, ці піца-паці тады будзе. Я адчуваю сябе ў УЗІ, как будто ўсё тут у тумане, так? Тебе патрэбна пакласціся на канапу. Ты можаш нават паспаць на нашым ложку. Мне трохі странна гэта чуць, а можа калісьці давайце проста на канапе. Ці павінен я проста спыніцца і больш не гуляць у гульні? Не. Гэта гучыць добра. Не спыняйся, гуляй у відеагульні далей. Яе маці сказала, што гэта добра, што мы яе тут пакуль пакладзем, а я яе адвезу домой трохі пазней. І што, она будзе бадзяцца... Набадзялася такім чынам з хаты сышла, так? Так, яна сышла з хаты сваёй і прайшла ўвесь гэты шлях дасюль сама. І ёлкі зелёныя. Добра, што яна не прайшла
кудысьці далей, што яна ў другі пакой не зайшла, так, таму што на прытомленым месцы і магла нават не знайсці гэтую дзверь. Я ўпэўнены і надеюся, што з ёй усё ў парадку. Так, 2 вы хрена маржовых. Чамусьці крычыць на нас бее. Такім чынам, як добра вы ведаеце вось гэтага чэла. Мы заказывали пиццу 2 раза. Мы заказывали пиццу 2 раза у тыдзень. Ну, по край, ну, атліст, нарэшце, прынамсі, так, прынамсі. Звонку за хайвеем зараз, таму што па стабіліці ён уже зачыніўся, так, з таго моманту, як па стабіліці зачыніўся. Я думала, што вы двое збіраеце грошы, так, што вы не купляеце піцу такім чынам. Што? Чаму? Калі ласка, не даносіць гэта да паліцыі, бей такім чынам, так, гэта жарцік. Ну, до таго моманту я не буду гэта рабіць, пакуль мы не упэўнімся, што гэты Delivery Guy, ён бяспечны. Ну, такім чынам, што ён далучыўся да гэтага квартэту сяброў, што мае Ангус, Бея, Грег, і вось гэты чэл, ну, мае гэта ведае, а яны яго не ведаюць так добра, як маю. Я магу праглядзець за ім праз кейхол, праз дзірку у замочнай скважыне дзвяры. Калі гэта не ён, давайте, можа, выключым гэтае святло і палагаем, там трэба схавацца тут до таго моменту, пакуль мы не памрэм. Што? Добра, у нас такім чынам ёсць план. There is a plan. As long мы пройдзем гэтым путём, пакуль у нас гэта ёсць план, мне здаецца. Hello? Ці яны пра таго, хто звонку там стаіць, там. Паглядзіце, хто прачнуўся. Гэта ён, гэта Pizza Guy. Pizza here. Опана. Що гэта было? Так што здарылася, мы звонім копам твоей тёці і якісь Гай, ён палюе на цябе з тых часоў, як мы былі ў лесе. І ты была ў коме? Ці памерла ты? Выглядае так, как будто я гэты лонг-нап зрабілась, то есть доўга праспала. А ўвогуле, яна можа нават вось зараз нам паказваюць той момант, што яна адчуняла і прыйшла, а што калі яна памерла, і такім чынам гэта проста другі ўжо сусвет пашоў. Добра. Ух. Гэта найс. Добра. Яшчэ можа? Каго? Так, штосьці не ідзе. У меня быў сон или вось виденне таго, што я спадарожнічала па часе, там трэвелінг. Я не ведаю. Кончиончность, я не ведаю, что это за слово, давайте поглядим. Зараз притомность, можа, гэта Google Lens. Цікаво ж. Translate. Свядомасць, то выходзіць з яе.
Як гэта? Я то уваходзіць у свядомасць, то выхадзіць з яе. Вось так это прыкладаецца. Свядомасць. Добра. Ці ты не будзеш больш есці, тебе трэба паесці. Я не ведаю, ці магу я есці, так? Прабач, мам. Ты нас напужала да ўсрачкі, даражэнькая. Прабач, мам. Мы прыедзем, тебе забярэм. Не, ўсё добра, я просто тут вось пасплю. Бе там, бе тут. Добра. Я вярнуся у раніцы. Дрэй можаце падвезці дадому. Я так і зраблю. Мае. Я ведаю. Патэлефануй нам, і калі тебе трэба будзе прыехаць дадому, так? Зраблю гэта. Я тебе люблю, маці. Я таксама тебе люблю, свіце. Даражэнькая. Я себе дрэнна адчуваю дагэтуль. Может, ты же даже брауни? Не. Я не могу зараз есці, так? Я бы прыблівалася, але нема нічога тут. Ну нічога няма у гэтым у желудку, так? І такім я бы тады параблявалася маімі гэтымі кішочкамі тады. Звонку. Ой, добра тады. Тебе патрэбны твои гэтыя кішочкі. Ну, на некаторы час, прынамсі. Ліст. Чакайце. Цікава. Што? Як перакладаецца? Можа, гэта не так я перакладаю. Не, все так. Это так і будзе прынамсі. Добра. Крочым тады паўзем. Чарльз, з табой усё ў парадзе ці не? Я думаю, што так, але не сапраўды. Я быў такім, я так клапаціўся аб табе. Ты быў правы, што клапоцішся. Это было дрэнна жахліва. Ніколі больш не атрымай такіх вось пашкоджанняў і ніколі гэтага не рабі, так? Ну, не ведаю. Аб чым была гэта тая гульня, якую ты гуляў? Гэта был Werewolf Шрэдзігнар 3. О, я калісьці гуляла ў Кейсі Хаусе, некалькі гадоў таму. Я гуляў у гэта учора дома. Клёва. Ці можем мы зламаць эсак? Што так? Сік-сак. Сак, што гэта? Сак, можа, гэта саксафон? Сак. Сак. Якийсь-то мяшочак. Торба. Каб пайсці, мне здаецца, паспаць, не? І другое, гэта збіраюся трохі пабадзяцца у тваім апартменце, так? Канешне, хей.
Ну гэта таму, што яна хіцесак, это калі спальны гэты мяшок і яна можа паспаць. Святой Караб, побачымся заўтра. Ты ўпэўнены, што гэта бяспечна, калі ты сыдзеш, так? Ніхто нічога не зробіць за мной. Ніякія странныя чэлы яны за мной не фолавяць, ніхто за мной не крочыць. Ой, добра. Побачымся, Джерм. Все не паклаліся спаць. Адпачываць, хей, грэх. Ты не спіш? Так, я не сплю, двинув. Ты ведаеш, чаму я пабілася з Энді Колінам 6 гадоў таму? Тады ты казала, што ты была не з глузду з'ехаўшая, але гэта не зусім тая прычына, мне падаецца, я мяркую. Я гуляла ў гульню, дзе падобная на Date Ghost, дзе ты спаткаешся з прывідамі. Я памятаю гэтую, там былі вельмі гарачыя скелетаны, так? Алістер или штосьці на кшталт гэтага. Да. Ты так моцна закахаўся ў аднаго з Dunk Bones, так? А я гуляла у гэта як 24/7 гадзіны. До таго моманту, як This One Afternoon. Таго дзёнку, і хутка штосьці зламала. Это быў падобны пікселям. Зламалася там, надаецца. Your computer is broke, твой камп'ютер, ён быў сломаны. Не зусім. Рэальнасць была зламана. Тыя героі, які былі на экране, яны адчуваліся такім чынам, как будто бы я іх знала, так? Але яны не былі людзьмі болей, яны былі напрост гэтымі фігурамі. А іх вось гэтыя дыалогі, яны былі напрост рэчамі, якімі былі калісьці напісаныя, так? Яны нават не існавалі, і яны нават у них не былі пачуцці, яны не маглі адчуваць. І яны ніколі не маглі бы існаваць нават і пачуць, што такое турбота, самота, журбота. Падобна тое, як проста губляюць гэта рэальныя людзі. І гэта ўся рэч у нас была напрост. Гэта гэта было калі ты адзінота. І гэта ўяўленне, яно dumped out, дурны, ці дамп, можа, гэта вылецела на экран у рэальнае гэтае жыццё. Праходзячы звонку і дрэва аутфронт. І было як дрэва, я глядзела на гэта кожны дзень, і гэта было як сябар outside the window, то есть яно как-то сышло з экрана на дрэва, якое было за яе вокнам, і яна так чынам уяўляла, што гэта яно.
І зараз це була толькі тая рэч, просто рэч, якая тады адбылася вось там, The Growing, якая ўсё ўзрасла, і Eating, якая расла і харчавалася, і там існавала, як усе гэтыя рэчы, якія адчувала аб гэтым дрэве, так? Гэта было толькі ў маёй галаве. І пабыў там якісьці чэл, які праходзіў праз гэтае дрэва, і гэта было проста гэтыя фігуры, якія перадвігаюць балкі і ставяць другія рэчы, і я заплакала, таму што нічога для мяне не існавала болей, так? Гэта ўсё было просто якаясь херня, мне кажется, став, можа, рэчы у сусвеце, просто мёртвыя. Чувак, чаму ты мне гэта не распавяла раней? А я не ведаю, а ці павінна была гэта казаць? Гэта ўсё адбылося тады, калі, да таго моманту, калі адбыўся гэты софтбол гейм. Я маю на ўвазе, я быў там, і я там стаяў, я глядзеў, як ты гэта рабіла, і я быў спалоханы за цябе, так? Калі Энді падышоў, гэта было падобна на то, што ён, як тая вось тая фігурка таксама, то есть такой же сілуэт. Як той дыялог, ці вось гэта лінія, хтосьці напісаў гэтую лінію, так? Хтосьці напісаў гэты дыялог. Такім чынам, каб будзе там нічога няма. Я была настолькі спалохана, настолькі я разлавалася, што я не ведаю. Да таго я ведала, што гэта было на вяршыні яго, і я smashing his face with the bat. І я яго ударила яго гэтай бітай. Як Shapes, як напрост гэты не без душы сілуэт. Красныя гэты сілуэты all over the grass. Ой, тады ж не было так шмат крыві. Ой, божак, я... Там запэцкала ўсё кроўю, так, грэх? Мне цікава, і я прадстаўляю сябе, як ён прадстаўляў, чаму гэта, што ён зрабіў, так? Чаму ён атрымаў ад мяне бітай? Ён, здаецца, быў напроста казлінай, так? Не, чувак, я нават не ведала яго. Нават не ведала тады цябе. Такім чынам тебе трэба прайсці тэрапію, калі ты не зразумела, чамусь ты б'еш тады людзей. І навошта ты гэта зрабіла. Так, і доктор Хэнк, і яго гэты журналінг, гэта дзённікі, так? То бишь быў якісь-то доктор, врач, які дапамагаў мае гэта ўсё прайсці. Доктор Хэнк напартачыў, мне здаецца, з адным з маім
маім гэтым зубам філінгс. Мне здаецца, тут адзін урач на ўсе балячкі гэты. Ну так, ён не добры ў гэтым, што ён робіць, так? Ну і гэта, зразумела, таму што ён робіць усё, то есть ён адзін урач, мне здаецца, ў гэтым горадзе, таму як клоп і чысці штосьці у него атрымліваецца добра рабіць, а штосьці не. Ну, я маў на ўвазе тое, што ён папрасіў цябе запаўняць гэтыя дзённікі, херова гэтую работу рабіць, ці гэта спрацавала ці не, так? Ну, штосьці, можа быць. Гэта дапамагло мне падабраць, прайсці праз гэтыя рэчы і пакінуць іх у адным месцы. Нічога сабе. Але з таго моманту ўсё роўна гэтая рэч, яна прыходзіла да мне зноў, калі я вот у адзіноце і ў новых месцах. І зноў гэтыя ўсе сілуэты, яны вярталіся у софтбол гейм. Я нават, у мяне все паатрымлівалася ў коледжы якийсь там момант, але коледж ён для лузераў. Чала, послушай, добра? Ой, браць, працягвай. Я не магла новых сяброў сябе знайсці. Я наўпрост, мне было жахліва быць там звонку пасярод гэтых людзей адна, так? І была таксама гэты помнік статуя, падобная на фаундера ці на які, это фаундер, які існаваў так штосьці. І гэта была вельмі лайновая статуя, якая вся ржавая, з металу, ружовая. Гэта былі тыя вось гэтыя сілуэты, і яны на мяне паказвалі пальцам, pointing down at me, то есть гэтая статуя, яна штосьці кудысьці паказвала, але такім чынам, мне здаецца, гэта да яе, яна думала, што і да яе датычыцца. І я была так спалохана, я не пакідала сваю нават комнату, пакойчыкі. І я либо нават зусім не ела, ці я магла з'есці цэлую піцу за адзін мах. Я запэцкала каўч сіропам, сироп, каб толькі паспаць гэта ўвесь час, мне здаецца, или так гэта перакладаецца. І нарэшце я все ж таки знайшла себе гэтую моц, каб сысці, как выйсці з дому. Я выйшла з дому, дзе было ўсё добра, дзе я ведала ўсіх, і не было гэтай dead shape-ов, якія на мяне глядзяць. Ой, this dude, штосьці зламалася ў маёй галаве, у маім жыцці. Ты павінна была мне распавесці гэта, мне здаецца, Чалу. Мы маглі бы тебе якімсьці чынам спасці, так? Выратаваць. Такім чынам, каб будзе тебе хтосьці скраў, так? Я нават не магла нават домой патэлефанаваць ці нават пагутарыць з кімсьці. І я нават не ведаю чаму.
і нават не прыйсці дамоў праз гэтую всю доўгую ноч. Я просто заставалася ў сваім пакоі у ложку. Гэта вельмі непрыемна чуць, жахліва, гэта жудасна. Я думала, калі я прыйду дадому, я напрост сябе пачую ў бяспецы тут, і ўсё будзе мець гэты смысл, маць рацыю на некалькі дзён, і все, і потым гэта ўсё здарылася. Так, then all this. Такім чынам, що яна вярнулася дадому, ўсё было вроде добра, а вось зараз якаясь хрень адбылася за тым пагонямі і гэтак далей. І яна амаль што вось у нее таксама былі псіхалагічныя вот эти вот все праблемы. Яна где-то праз них прайшла, і вось зноў якісь стрэсовая сітуацыя ў жыцці. І чал, помаўчы, все будзе добра. І мне вельмі страшна, грэх, жудасна. Я ведаю, чал, мы все сышлі спалоханы гэтак далей. Freak it out. Зараз тебе патрэбна паспаць. Я буду тут всю гэтую ноч з табой. Я щось хотел распавесці, але мы зрабілі выгляд, што ўсё засынаем. Ну, так. Пайшлі жахасцікі. Bye guys, love you. Куда ты пайшла? The hole in the center of everything. Чомусь яна як-то з усімі не павіталася, а усім сказала папа, і кудысьці зноў нас вядзе гэта гульня. І мы бачым, што мае яна пашкоджана. На што збіраецца памерці, ці што ўвогуле? Так, гэта той сілуэт, які ці яна вырашыла гэта ўсё адна, гэта ўсё зрабіць, гэта ўсе фігуры, якая яна бачыла, з імі тварам у твар сутыкнуцца. Вот, аю, хто ты? Ці ты прывід, ці не? Такім чынам, што калі ёй ніхто не верыў, ці прывід, ці гэта ці не, ці яна, здаецца, думала, што гэта ёй псіхалагічныя гэтыя праблемы, які засталіся з таго моманту, калі яна пераехала ў коледж, і калі вось адбылася гэты інцыдэнт, яна пабіла Энді біты, і чамусьці вось на ёй гэта нахлынула. І зараз яна таксама, наверное, калі бачыла сілуэты, яна не ведала, ці гэта госты, ці прывіды, ці хтосьці рэальны. Ці ты чалавек, так? І што гэта за рэч у маёй галаве? Гэта ты зрабіў? Чаму гэта за мной здарылася ўвогуле? Адказвай. Добра, давай гэта зробім. На падыдзе? Што гэта? Ой, добры гэты найшот. Добры стрэл, так. Я не цэлюся нават у яго плячо. You effing shot me? Так, козлина, отойди от яе. Нас трое, а ты один. И никто из нас не привязан до болтов. Вот что там, не ведаю. Я собираюсь себе нахрен там, I'm gonna fucking... Что-то там будет. Так. Рых. И он сышел. Ты все порадит, откуда вы пришли, что за хрень, что за хрень.
Гэта казліна, так? Или ты казліна, чаму ты пайшоў нават вот бадзяцца, пашла бадзяцца адна, так? У меня был сон. I had a dream, что мы все мертвы. Вось тут, у лесе. І ўсё гэта адбылося праз мяне. І што нават гэта, які ў гэтым сэнс? Чаму гэта твае дрэнныя сны, і яны кіруюць таксама мной, ці чаму ну, табой, ці... Можа, це праз тое, што ўжо ўсё гэта адбылося, ну, ўсё гэта жахі адбылося з ёй. Так ты не павінна гэта рабіць адна. Я, канешне, не разумею то, што ўсё тую боль, якая ўсё адбылася з табой, але ж я не кажу, што гэта здаралася. Я тебе веру, окей, айду, але ты не павінна паміраць на вачах у мяне. Не трэба рабіць гэта са мной, добра? Але ж чау, але ж сябра. Я не збіраюся тебе... каб ты знікала, каб ты сыходзіла. Я тебе не згублю. Не прымушай мяне тебе... Як это згубіць. Ці дазволіш ты мне сысці вось так? Ой, чэл, гэта ўсё чытінг. Мы былі лепшымі сябрамі з таго, ну, увесь гэты час назаўсёды. А ты тупая ідыотка. Нават калі гэта ўсё праз тое, што з тваёй галавой што не так, так? І гэта не сапраўды так. I will still back you. Я бы сябе павярнуў. Для сапраўднага ўсё ради Бога скончваецца. Ой, позволь мне таксама. Мы все б гэта зрабілі, так? Я нават падстрэліў гэтага чала за цябе, праз цябе. Камон. Если мы працягнем размаўляць вось так, як мы размаўляем, я нават заплачу і грэх. Дзякуй тебе. Добра, he is wounded, што? Wounded? Want runner. Ён паранены, ён, ну, такого мы стрэлілі, так? Wounded. Так, выглядае так, як кабусьці ён пабег назад да шахты. Што мы збіраемся рабіць? Мне здаецца, нам трэба яго пайсці па яго слядах. Не, я павінна зрабіць гэта адна.
Вы тут пачакайце, я зраблю гэта. Что ты зробіш? Все 3 дот. Ты что, дурная, что ли? В любом выпадку. Так, в любом выпадку. Калі мы пабег до шахты, мы можем яго под able to corner him. Корнер гэта ж вугол. І яго гэта звязаць, так? І щось гэтых далей. Ці можа то ісці мае, мне здаецца так, але не так хутка. Я тебе дапамагу, калі гэта патрэбна. Дзякуй вялікі. Добра, давайте пойдзем і памрэм ці штосьці, але я спадзяюся, што не. Ну ось так, ось пакуль нават не разумеў, што адбываецца. Gates open, так, вароты яны адчынены. Ой, Jesus Christ, што гэта? Мы маглі бы гэта заблакаваць і чат ці штосьці гэтак далей. А ў данкі ты права не. Мне патрэбна туды прайсці ўніз, тады добра. Выглядае так, што все яго сябры яны сышлі, толькі адзін гэты чэл застаўся, толькі гэты чэл, толькі ён штосьці бен-бен, піф-паф, пуль-пуль. Так, Грэк кажа, што гэта жах якісьці. Я не думаю, што нам трэба як-то complain about spooky. Гэта... Ну, калі мы камплейнім, што гэта жахліва, так, крыўдзіцца на тое, што там, так. Мы... Тое, што мы нават нашага робота боя пакінулі ў лесе, вось гэта спукі. Што гэта нават не спукі, так? Так, мы зрабілі гэтую легенду. А чым вы удваіх нават кутарыце? Потому што мы не бралі Бэю ці Ангуса з сабой. Ну, гэта... Ці Ангуса мы бралі, я не памятаю. І гэта было странно некалькіх дзён таму. Мы гэта рабілі, канешне. Ну, такім чынам мы тут крочым гэтую шахту, тут он закалочана, дзе забіліся там якісь шахтёры і так далей. Ну, чаму тут культ быў і чаму яны атрубілі аднаму чэлу свайму руку і пакінулі, ці яго была эта рука, ці не. Выглядае так, што ён на ліфце спусціўся ўніз. Так моцна за элемент of surprise, мне здаецца, гэта выраз якісьці. Не здаецца, он можа нас пачуе нас, калі мы пойдзем на мілю ці бліжэй, так? Вы ўпэўнены, што мы збіраемся зрабіць гэта? Так, Майя, ты ўпэўнена? Сябры, я нават не ведаю, што вы мяне як-то разумееце, так? Ён у маёй башке. Я нават не магу функцыянаваць як кабысьці штосьці заўсёды памірае ці ўжо мертво. Я нават не ведаю, што адбудзецца там унізе, што будзе адбывацца. Добра, тады мы ўсе спускаемся ўсе разам. Ой, гэта рэч, лют, ён выглядае усім старым.
Ну, ніхто не выкарыстоўваў шахты, вось, і гэты элеватар ўжо шмат гадоў. Мне здаецца, гэтымі пакаленнямі нават. Ці ты наш гайд, типа тургайд, мне здаецца, гэты чалавек, які нас праводзіць. У нас ёсць Possum Springs Tourism, памплет in the shop. І памплет, мне здаецца, можа проста гэта мапа, брашура, так? Ён у брашуре, ці быў ён у брашуры, ну, зразумела. Зразумела, што вось гэтае месца, яно такое незвычайнае. І вось мы тут, яна кашляе, мае ўсё добра, у мяне ёсць інгалятар, мне ўсё добра, і гэта проста як штосьці вялікае на мне павісла, так? Ну, тэхнічна ты нават гэта не верна, так? Гэта падобна на астму, но гэта як астма, мне таксама такое пачуццё, гэта не астма. Як вялікі чалавек, але ж дзякуй вялікі, ціха, я штосьці чую, вось там унізе, але з табой ўсё будзе добра, мае? Так, я ўсё па парадку. Мы павінны быць маўклівы, не рабіць гэты нойз. Так, будзе ціхі тэрор. Мы все будем прывідамі. Так, ну, какие-то доўгая шахта, і тут нават, мне здаецца, падобна на якоісь начное гэтае неба, нават какие-то зорачкі. Или гэта, можа, напрост каменьчыкі, якія здабываюць там вугаль, ці соль, ці алмазы. Так, дзвер, туннель, whatever. Так, мы ідзем зараз далей. Там будзе сюрпрайз, там happy birthday і гэтак далей, там все наши родныя. Ці не гэтак далей, ці там будзе культ, база культу якаясь, нас усіх заб'юць. О, Джизус, што гэта за месца? Глядае як царква, ці гэтак далей. І like junk. Чекайте, junk. Скраб, мелкий скраб. Ну, якийсь реч непотрібне, барахло всяке. Ой, божухна. Что гэта? Это тут. О, божухна, что гэта? Я не ведаю, але гэта тут. Гэта праходзіць праз мяне праз гэтае месца, праз зэль. Яна адчувае, што мы ідзем у правільным гэтым накірунку. Мне цікава, што ж ўсё ж такі там у гэтай шахце, што гэта за таемнічая шахта. Я ведаю, што ты там. Скажы штосьці. Як наконт гэтага? Зрабі яшчэ некалькі крокаў наперад, каб калі ты хочаш памерці, так, ці хочаш, каб я здзе забіў. А пакажы сябе. Ты казліна, мы нават у 5 разоў жахлівее, чым ты, жудаснее. Так, і яны запаліваюць тут, вось тут. Гэта ўсе чалы стаяць. Так, яны вось там, сабакі шалёныя. Я зараз заб'ю іх всіх.
Эдди, ты не зробіш такую рэч, так? Заткніся, гэта у них там ёсць каких-то галоўны з банды. Гэта ўсё ўжо не ў твоей юрысдыкцыі. Заткніся, ён кажа. Забі зябу. Ён мяне падстрэліў. Тады я бы сказаў we are even. Не зразумеў, што тут. Такім чынам, што яны пастрэлілі яе, а зараз гэта адбылося, яны пастрэлілі іх. Маленькая дзяўчына, яна была пастрэлена ў другую ноч. Так, і мне шкада аб гэтым. Ты што, мне гэтыя свае apologizing, як гэта будзе на беларускую, ну шкада, ну яму шкада, так? Гэта быў дрэнны кліч, мне вельмі шкада, it was bad call. Ну, так, і гэта нармалёва. Ты нават не патрапіў ва мне, але ж пачакай. А хто гэта ты? Мы якісь старыя хлопцы, якія робяць дамдэст, всякіх хрэні, всякія нажахлівыя рэчы, каб захаваць іх саміх і іх суседзяў, так? Тады чаму вы пыталіся мне забіць? Тебе забіць? Ну, не хацелі гэтага рабіць. Ніхто не хацеў тебе забіць. Все мы частка гэтага горада. Фамільным гэтым адносіцца, ну, сямейныя гэта адносіны, или напрост цяжка гэты хто працуе, напрост працаўнікі, кантрыб'ютары, якія далучаны да працы, так? Добра. Таму мы можам проста ісці. Ну так, но ён-то прывел вас сюды ўніз па якой-то прычыне. І такім чынам, што ён не зможа вам дазволіць ісці, пакуль ён гэта не распавядзе, не скажа, так, не дасць гэты загад. Но ён ужо паатрымаў гэтую стрэлу ў яго плячо. Ён нават не зможа нічога распавесці, мне здаецца, болей. Пачакай, ты думаеш, што я кажу пра Эдді, так? Но гэта не Эдді. Ён так мне скраў, ён скраў таго хлапчука ці дзяўчынку у часе, калі быў Harvest фестываль. Ён быў нават у маёй галаве якімсь чынам. Я always tired, мне гэта, мне здаецца, звязана, ці стамілася, constant headache. У меня зараз баліць галава, і яна не спыняецца так балець. Ён заўсёды за мной ходзіць па маім гэтым шляхам, і ён fallen all us, і за намі даглядае, так? Ён, ой, маленькая ты дзяўчынка. Ты нават не ведаеш, што гэта, так? Што? Ой, божухна. Я зараз убачыла гэта. Ці нават я гэта пачула. Быў ли гэта Эд Шкудар или Джим Дорні, хто знайшоў гэта 20 гадоў таму?
пасля таго, как западная гэтая частка шахты яна была зачынена, past of bridle, я ўжо запамятаю слово, гэта bridle, уже некалькі разоў гэта сустракаецца. Bridle. Тут няма гэтага чамусьці не разумею. Гэта можа скарочана якось слово. Вэш Хаушер лас апошні супервізор, апошні назіральнік. Быў тут, калі кампанія зачыніла уваход. Card his initials and date in the door. Карвит, что такое карвит? Чекайте, даецца. Важныя пайшлі гэтыя размовы, якія даюць шмат кантэксту. Выразаў на дзвярах на дзвярах выразаць карфт, так? Свае ініцыялы і дату. Так, на дзвярах. Далей. Затым яны атрымалі гэтую шахту The Old One. Нават не сапраўдную шахту, а вялікую гэтую дзірку копер. Пакінутую шут. Пакінутую забітую шут, застрэленую long before, нават до таго часу, калі мы нарадзіліся. І вельмі блізкую да вады. Але гэтая вада, яна была труцена. Калі першы сетлерс, гэты, мне здаецца, сетлерс, жыхар, можа, прыйшоў, came out here, дайшоў дасюль. Который стары Spring выкарыстоўвалі вось прямо тут зараз, вышэй, дзе мы стаім. Але гэтая вада, яна была высушана, так dried up. У 1992 годзе і якийсь чал, ён з гэтай заходняй шахты павярнуўся, каб паспрабаваць бутлегінг. Што гэта бутлегінг, не ведаю. Пабудаваць новы ліфт і пачысціць гэты асноўны тунэль, так? Ён не знайшоў ні вугля, нічога, just ён рабіў гэты хол вось тут, у гэтай шахце, все даўжэй, не даўжэй, а глыбей і глыбей, так? Кол, гэта ж вуголь. Ніколі не знайшоў вуголь, просто капаў глыбш, да, так я пераклаў. З таго моманту ён типа капаў і прайшоў праз тую сцяну і знайшоў гэтае месца. І Джим, ён прайшоў walks right into that hole, пайшоў далей у гэтую дзірку і ніколі не знайшоў гэты дно. Не знайшоў, так? А Эд, ён зваў Джима, а Джим не адказаў яму, бо хтосьці адказаў, так, другі. Я разумею, што ты чуеш гэты зоў, так, гэты кліч, дзяўчынка. У снах ці калі ты праходзіш праз часы. І свод прынёс
цябе сюды, свод. Свод гэта хто? На сябры, што ли, нашы? Што ты кажаш? Што гэта збіраецца зрабіць з табой, ці за мной, ці з кімсьці яшчэ? Што гэта, так? Гэта чорны кайзліна, чорны кайзёл. Да, нават не чорны, як колер, так? А чорны, як ось спейс, як космас паміж зорачкамі. Ён там унізу, у гэтай вось дзіркі, вось у гэтай расшчэльні. Глядзіць на нас вось зараз праз гэту расшчэльню. Ён не кажа, ён не размаўляе з намі, ён пяе. Чаму б тебе не сказаць, што хтось камусьці ў гэтай дзіркі ці кейв, што ён cave to told you to, што ён размаўляе таксама з табой? Ты павінна зразумець, што ў гэтыя дні будзе адбывацца канец гэтага сусвету. Праца зроблена. Наши дети, мы, our kids, we are living. Наши дети, мы сыходим. Мы сыходили, our kids, we are living. Наши дети, может, сышлі. Гэта дзяржаўнасць, дзяржава, ці хтосьці, хто кіруе, ім нас даст сракі, што мы хацелі за нашы галасы. Яны просто зрабілі больш гэтых законаў рэгуляцыі і адправіўшыхся нас працаваць оверсіз за мора, так? Атрымліваючы нашы вось гэтыя таксы, атрымліваючы нашы гэтыя таксы, падаткі на lazy people and immigrants, што на тых людзей, які не працуюць і в эміграцыі, так? Пакуль мы працавалі за акеанам до нашай смерці, так? І вось мы тут. Так, мне не падабаецца гэты краб, гэтыя словы, гэты стары, гэты дипшиц. Вы скончылі? Так. Мы маліліся і маліліся у царквы, але ж калі Эд Скадер прыйшоў туды ўніз, ён толькі пачуў свае адказы назад, так ён атрымаў. Ой, божухна, я думаю, што я зразумела адказы. Божухна, мне здаецца, што я зразумела, я ведаю. Ён зараз звяртаецца да цябе, паедзе да цябе, так? Гэта хто? Black God, мне здаецца, так? Я. Эд аб'ясніўся ці распавёў гэта некалькім фолкам, некалькім жыхарам, але яны яму не паверылі. Але ён быў персуасів, што гэта за слово цікавае, прыгожае. Персуасівае. Ён быў... Як-то, чакайце. Не сильно убедите. Прабачце тут за гэта пераканаў, што вось гэта будзе тое слово, якое
якое я хацеў даведацца, ён быў, ну, то есть ён казаў праўду, так пераконваў. У него быў глімер. Ой, яшчэ глімер, што слова пайшлі. У яго быў бляск у вачах, то есть глімер, ён сіяў. The Glimmer. Якийсь ён взяў, якийсь бліскаў до It rubs off on я, якась ён паклаў у цябе. Ты можаш рабіць гэтыя рэчы, і я ніколі не бачыў гэта. Але ён казаў, што ён мог прайти праз сцены, так? Ну, добра. Калі Эд расказаў нам гэта ўсё, пасля першага разу, пасля таго, как мы яго забралі адсюль, не толькі Town Holding Stable, але выглядае так, што мы ўсе станавіліся маладзей, і грошы яны прыходзілі таксама к нам. До таго моманту, пакуль мы не пакінулі few of us, хтосьці з нас не пакінуў гэта назад тады. Што пакінуў или падабраў? Першы гэта быў Том Тернер, які поверыў мне, кто верил тебе, who believe you, me was a bastard. Кто поверил тебе, что я был бастардом, что я был каким-то дрянным там челом. На просто pure trash. Святое смецце, на просто что-то говно воплоти. Ён узяў яго уніз з сабой туды, у тую дзірку, якую ён сышоў. І на следующий гэты тыдзень все гэтыя кветачкі, яны пачалі свяціцца на гэтым хіле. Выкінулі яго ў гэтую дзірку. То есть у них тут як чиста жертва гэта прынашэнне, якое робіць, дадае штосьці, ці грошы, ці з горадам штосьці адбываецца, ці гэтак далей. Праз тое, што яны кідаюць людзей уніз, яны кормяць яго, гэтага чорнага казла, ці што ли ён жадае есці, ён галодны, як ты, што не можаш у сябе зразумець, паверыць. Кожныя некалькі месяцаў ці так ён пачынае спяваць. Каб яму прынеслі ці знайшлі кагосьці, каб туды так яго пакінуць. Это все, что вы робіце заўсёды ноччу, так, что вы... Не, мы не толькі гэта робім. То, что мы рабілі апошняй ноччу, гэта быў якийсь позор. Хтосьці з нашых, яны зламалі гэтыя правілы, так? Мы павінны былі за гэта заплаціць. Гэта было цяжкая рэч, якую мы зрабілі, ці нам было павінна зрабіць. Ой, мне здаецца, што я схожу з глузду.
Мы ніколі не выбіралі тых, хто не павінен быў быць згублены, так? Гэта наша моцнае правіла. Вот эти дрифтеры, тыя, хто вось п'яны і делінквентес. Ну, зразумела, што такія людзі, якія... Так вы такім чынам шукалі вось людзей, якія забытыя і скідвалі такім чынам іх у эту дзірку, наколькі я разумею, такім, так? То бишь людзей, якія не... у якіх няма ні родных, ні гэтак далей, гэтак далей. Как шмат людзей тут загінула, так? І Кэсі, якога мы бачылі, чаму... Ну, Кэсі, якой... Таксама там ёсць аб'ява аб тым, што ён згубіўся, і нікога не маглі знайсці. Кэсі, Закатлі Кіт, ён пытаецца. Ён быў павінен далучыцца да нашага гэтага супольнасці. Кепт, не ведаю, што за скарачэнне, але шмат дзяцей, яны вырастаюць без with no dad, без бацькоў. Гэта быў Rap Shit A While Long. З таго моманту, калі штосьці дрэнна з ім магло адбыцца, так, мне здаецца, як-то так, мы зрабілі яму гэтую паслугу. Вось яны пачвары якісь. То бишь, яны кажуць, што тыя дзеці, якія вырастаюць бацькоў, яны робяць дрэнныя всякія рэчы, калі вырастаюць, і яны такім чынам робяць паслугу, што яны даводзяць іх да супольнасці і робяць з імі гэта жахлівыя рэчы, што яны могуць впідзіць гэтага чорнага козла. Ты забіў Кэсі? О мой божухна. Мы не выкарыстоўваем гэтае слова. Ты ведаеш, што ён taking up his business with his cousin, right? Што ён што-то зрабіў са сваім кузенам. Ты ведаеш, што сталася з яго кузенам? Ён быў спалены зажыва, калі яго маленькі трэйлерская лабараторыя выбухнула. Яны павінны былі надзець hazmat suit, калі яны яго пачышчалі яго астанкі, яго як то? Вы зразумелі. Гэта дзе Кэсі быў хідет, мне здаецца, хід гэта ісці, калі падыходзіць, калі яны падышлі, так, вось, падышоўшы, можа. Вы забілі Кэсі, так? І вы жадаеце быць таксама, і вы хаціце to act like me, like we, дзейсніць як мы не рабілі з ім, і гэтым усім там на favor. Ой, мой божухна, мы зразумеем, што яны яго запакутвалі, так. Кэсі быў заўсёды там унізе, так. І яго бацькі, яны ж нават постары гэты рабілі.
здаецца, што ім патрэбна было больше ім плаціцца аб ім до таго моманту, як прыйшло гэта да нас. Came to this. Прыйшло гэта, прывяло гэта да гэтага. Хто з вас гэта зрабіў? Рэк. Ён быў маім сябрам. Так, добра, пакінь гэта, то есть пусці гэта ўніз, інакш мы тебе зараз заб'ем. Выстрелім тебе, хе-хе-хе. А што калі я зраблю гэта першым, так? Болт, стикін, райт, я толькі што прыцэліўся да твайго гэтага вока. Бэнг, бэнг. Вы прынеслі сюды гэтыя пушкі. Это небяспечна праходзіць у лес ноччу. Это для бяспекі, так? Таму они пушкі ўзялі з сабой. Пакладі гэта ўніз, сынок. Не прымушай нас гэта рабіць, мне здаецца, гэта перакладаецца. Добра, чорт. Вы пачвары, вы монстры. Ніхто з вас, нішто з гэтага, што адбываецца. Мы не монстры. Мы робім гэта, таму што мы любім наш гэты дом. І як доўга мы гэта будзем рабіць і гэтым займацца, Possum Springs, ён будзе выжываць, ён будзе існаваць. Гэта рэчы не могуць становіцца лепей, гэтыя шахты, яны калісьці зноў будуць напоўнены людзьмі, мне здаецца, Huming. И все шахты в Puffing Smoke будут в дыму, и вы, детки, ничего не разумеете. Мы згубілі гэта наш сусвет, калі гэта было пабудавана навокал. Калісьці гэта было прызначана для сям'і, каб купіць хатку. А зараз вы просто находитесь притулок у grocery store, у продуктовых магазинах, так? Дзеці пакінуты так моцна, чым калі яны застаюцца, і няма ніякіх opportunity here, няма ніякіх як-то чым можна было б займацца, так, opportunity, вось гэтага далей. А старыя людзі, яны паміраюць, і гэтыя дома, яны зараз пакінутыя. Вы бачылі гэта калісьці, ці маглі гэта заўважыць? Дом стаў тым, як гэтыя звязаныя пайлы of wood, гэта як, мне здаецца, мне здаецца, як лес, які вось закінуты пластырам, ці што. А праца стала Burned Out Brick Box. Burned Out Brick Box. Ну, брик это каменщик, так? Bricks. Box of the hole in the ground. Ці дырка у зямлі. Ну, тут таким чынам говорить, што праца гэта таксама лайно якоюсь. Мы можем змяніць гэта, мы можем гэта месца вярнуць усім разам туды, где гэта ніколі не будзе
Зноў гэтыя shapes, ніколі не будзе гэтыя што, гэтыя сілуэты. Я збіраюся памерці вось зараз тут. Што мая зараз кінецца туды ўніз? Чаму вы нам гэта ўсё распавядаеце, на зброю на нас кіруюць? Таму што мы пасталелі. І нават з тым, што ў нас ёсць fringe benefit, не разумею, што такое fringe benefit, і добрага гэтага здароўя, нам патрэбна новая кроў, так? Каб гэта працягваць, калі мы сыдзем. Сапраўды, усё гэта было... Вы напрост нас гэта прапічылі, каб мы занялі вашае месца, мне здаецца, кажуць. Калісьці хтосьці з вас былі шахтёрамі і прыйшлі назад у какі-то дзень. Усе вы, хто зараз хёртинг, то есть робіце шкоду, даеце ўвеч'я людзям, financially і financially з грашыма, такім чынам. Ці гэта напрост якийсь-то большой костюм, паті, Murder Club, клуб забойцаў. Чакайце, а як будзе гэта? Дзеля чаго? Для кагосьці, для какого-то боса, які просто загінуў, from afraid dying. Гэта не мае ніякага сэнсу. Snort і das, гэта мае сэнс, гэта вельмі дрэнна. Гэта безумие, гэта... Чаму нам патрэбна вам дапамагаць? Таму што ніхто зараз не робіць гэтага. Вы памятаеце гэтае наводнение, якое вярнулася некалькі гадоў таму? Вы памятаеце The Blizzard of the 2010 года? Што тады здарылася? І глыбей гэтага гэтая праца ніколі не вярнулася, і гэтыя дзіцяці ніколі не павярнуліся. Everything Crumbles. Possum Springs, ён крываточа да смерці, так. І скора мы ўсе памрэм. І гэты горад будзе напрост палі і дрэвы, так. Так, я бачыла гэта. Я ведаю, што ты гэта бачыла. Гэта было ў нас у снах, што там толькі палі і так далей. Можа, вы зразумееце гэта, калі у вас будзе некалькі час, каб аб гэтым падумаць. І такім чынам мы можам сысці зараз. Ніхто вас не будзе спыняць, так? Вы можете ісці. Але зразумець тое, што вы не ведаеце, хто мы насамрэч, вось там звонку. Але мы знаем, ну, вы не ведаеце, таму што не ў балахонах, а мы все ведаем, хто вы, так, на самой справе. Гэта не справядліва, што яны могуць сысці, а я атрымаў гэты перманентны дэмэдж, атрымаў
пашкоджанні гэта праз іх. Закрой зябу, Эдді. Забі зябу. Вы нават не ведаеце рэчы, што ён такое, што ён жадае, хто ён. Эдді, я клянуся, божах, ну давай, продолжай. Давайте выберемся отсюль. И, сынок, сынку, ты покинешь гэты кроссбоу. Что? Чаму? Я бы мог тебе схлусіць цябе, але ж правда ў тым, што я не маю давер до цябе. Ой, добра, гэта ўсё роўно кусок галайна, у любым выпадку, хе-хе-хе. Я не могу порухаться с вами, сябры, я тебе понесу. Зараз мой мозг, он разделен на частки. Все пустота. Все пустота. Что мы собираемся робить? Мы все зразумеем, калі мы сыдзем тут далёка адсюль. Ці мы разумеем, што нам далей рабіць. Ну, што нам тут адбываецца. Я не ведаю, калі я пока пагутарым пазней. Так мы сыходзім. Так, вельмі дрэнныя старыя тут гэты рэчы. Люд, як далей кажа Бея. Так, я тебя отпущу на якийсь момент, на якусь секунду, добро. Как передохнуть може? Ой, таким образом, Кейси, так, так, и за что? Я думаю, что я могу зразумець гэта, геты, так, сапраўды. Я вельмі стамілася, каб гэта распавесці вам, але ж зараз, яны згубілі то, што яны думаюць, што збіралася произойсці. Што адбылося і ці павінна было адбыцца падобна на тое, як адбылося гэта long time ago. І как яны памятаюць, или як яны памятаюць, или падобна на гэтыя малюнкі, гэтыя рэчы яны далі ім. І таму Кейсі, і таму той кіт, які Харвест, які быў на фестывалі, і прабачце, я патеряла гэтую думку. Ну, гэта мае сэнс болей, чым калі гэта было так раней. Яны сумныя, журботныя, яны ўсе вельмі журботныя. Мы можем далей пайсці, Ангус, так? Ты готовы? Так, вы прабачце. Так, все заткнуліся зараз, все забілі зябу. Што гэта? Я думаю... Яны... А гэта не падобна на то, на XXXXX. Гэта чому не падобна на тых чалавек, які стаяць у балахонах на вуліцы. Опа-на, кагосьці прыбіла лютым. Ой, цікава. Чаму ён нас хацеў скрасці Маю? Мая гэта наступная была, гэта Холь, святой Бог.
З усім все добре, Майя. Що з Майєю у нас? Майя, розповіді щось небо. Хех. Хех-хех-хех. Ахахахахахаха. Что так смеются, все смешно. Всех crazy это love. Вот почему все смеетесь. Ага, хё. Соп трохи под это. Так, все добре, все живы, здоровы. Так, мы замочили этого чела, и он нават не может не повернется. Нам треба сысці адсюль. А як мы сыйдзем? А дайце Майе, чтобы яна адпачыла троху. Я адчуваю паветра, якое сыходзіць вось адсюль. Мне здаецца, пачакайце, дайце я, можа, Twitch перакіну зараз. Twitch. Ну, цікаво, вот ужо пайшло там больш цікавее, якийсь-то ось триллер пайшоў. Стрим-менеджер. Так, то вы пачулі таксама. Что далей? Suffocated. Тун-тун-тун. Тун-тун-тун. Что такое suffocate? You can't believe that. Suffocate. Калі нас душаць. Душить. Чтобы мы не задохнулись, так? Мы не задохнулись зараз. И... Ой, это релиф. How do you... Потому что я был калісьці скаутом, Грег. Я был скаутом. Hey, Ангус. Так. Я тебя люблю. Тебя кохаю в данном выпадку. Down. Ты повернулася, Майя. З тобою все добре. Лепший зараз, чим... Не лепей, чым я могла бы быць забітая, так? Зноў. Гэта вельмі странна. Гэта нават трэці раз за 2 дні, так? Трэці раз? Гэта чарам. Так, ось паветраныя дзісыдзе вось адсюль. О, добра, я падымаюся. Ты упэўнена. Не здаецца, я магу нават ісці ўжо. Я нашоў гэтую border up мяжу. A long time ago, I'm bordered. Я сышоў. Можем мы прайсці праз гэта. Давай паглядзім. Так, давайте, можа, сыйдзім адсюль. Так, трэба што нам? Бордер, может, гэта там што зачынена гэтымі логамі, балкамі, што мы тут будзем рабіць зараз? Не чапляецца. Ці нам падняцца трэба? Мы будзем зараз ламаць гэтыя ўсе логі. Так, мы зрабілі дзірку. Ой, кіста паветра, ён сыходзіць адсюль, сніф-ніф, і я чую воду. Чэл гэта сапраўды вельмі натхняльна, і ты можаш пачуць у воду. Я спадзяюся, што гэта не рака, таму што пячорныя рэкі, яны як дэстрап, яны могуць прывесці да пагібелі. Шахтавая рака, мы ў шахце. Добра. Ну, сапраўды гэта так. Не так хутка крочыце, мяне пачакаеце ці не? Suffocate. Так, я магу пабачыць дно. Я не думаю, что мы загинем, калі мы пойдем, ну, трохи по воде, так? Помочим наши лапки. Добра, иди першая. Они что не идут? Что зараз suffocate будет у нас?
Опана, якийсь то трэш пайшоў. Я зразумела, што ты такое цяпер. І цяпер я ведаю болей, чым раней. Но ты ведаеш, пасля таго, як я адправіла гэтага дзіцяці у хоспітал шмат гадоў таму, яны казалі, што ў меня ёсць anger problem. Anger, што гэта? Папароч, potato, Вітусі, ну, suffocate у нас тут было слово, мы тут вспомнили папароч. Вітуся, watch potato, рады, што ты завітаў. Так, а што гэта за anger? Я уже не памятаю, праблема з гневам, ну, angry. З гневам праблемы. Але гэта не было праўдай. Ну гэта распавядае пра той выпадак, калі яна бітай забіла, просто накінулася на таго чэла, на Энді, ёй у хоспіталі сказалі, што у неё праблемы з башкой і што гэта праблема з гневам. У меня быў гнеў, таму што ад чагосьці іншага, так? Ад таго, што я штосьці згубіла, ці I would lost. Кабусьці я штосьці згубіла, trying so hard. І спрабуючы так моцна з таго моманту, чтобы не быць болей, рабіць гэты гнев, зрабіў мяне defenseless. Атака, defense. Атак, defense, гэта калі захішаць, так, захішаць беззашытнай, ну, вы зразумелі, без захоўваць, не захоўваць, як тут больше. Мне больше не становилось лепей. Я хачу быць, трымаць гэты гнеў, каб я збегла дамоў з колледжу на аўтобусе, каб паглядзець гэты сон, каб у меня быў гэты сон, і, можа быць, паглядзець у auto the window, на тое, праз сваё акно, на апошні лясток на дрэве, каб finally blown, каб наконец, каб выбухнуць, так, blown, это выбухнуць. І мне вельмі скерт, я вельмі была спалохана ўсё гэты час, гэтым страхам, feeling like everything is over, каб будзьце бы пачуць, што ўсё гэта скончылася. Ці скончылася даўно, да таго моманту, як сюды я сайшла, так шмат схаванага, і ўсё, што я пыталася гэта збегчы ад гэтага, я зразумела гэта. І гэта не спыніцца да таго моманту, пакуль я не памру. Але калі я памру, я хачу want to hurt, гэта пакрыўдзіць, зрабіць балюча. Калі мои сябры сойдуць, калі я павінна сысці, или ім let go, павінна даць ім сысці, калі гэты весь гарадок, ён акутаны мап-картай, я хачу, каб ён атрымаў гэтую боль, так, пачуў, гэта дрэнна, але я хачу забыцца, to lose, I want to get, я хачу, каб мяне раз'юшчала, beaten up, мне здаецца, я хачу гэта атрымаць, пачакаць до таго моманту, пакуль I'm thrown off, пакуль мяне не выкінуць, я не буду выкінута, пакінута, і ўсё скончыцца. І ведаеш, што
да таго моманту, калі гэта адбываецца, адбудзецца, я хачу, каб каб у меня атрымаць надзею зноў. Я хачу, каб гэта таксама зноў гэта атрымала, бо гэта стала балюча. Таму што гэта штосьці азначае, штосьці мае гэты сэнс. Мае сэнс, што я штосьці, прынамсі. Хе-хе-хе-хе-хе. Гэта вельмі клёва, каб быць чымсьці, прынамсі. Ты ведаеш, я не магу тебе зразумець вось гэта твою мову. Это космос кажа. Ой, забі зябу ўжо. Я ведаю, што гэта мяне не спасе, не як-то, ой, я забываю сейчас слово. Не выратавае мяне у канцы. Але гэта не павінна мяне захаваць заўсёды. Мне трэба захавацца толькі зараз. Поэтому, если ты збіраешся мяне забіць зараз тут, тады зрабі гэта. Если не, мае. З табой всё ў парадку. Мы ўсе прайшлі вось праз гэта на секунду. Ты жадаеш, каб я тебе панёс? Не, мне здаецца, мне ўжо добры. Мне зараз. Яна проста мне вельмі стомленая, так, стамілася. Падыдзі сюды трохі наперад, калі тебе патрэбна, мы ўсе ў бяспецы. Ага. Так, там ёсць вось гэта святло. Ты smell that, ты адчуваеш гэты пах. Я клянуся, ён адчувае. Так. Што, зараз загінем, толькі будзем гэтымі шахтнымі газамі дыхаць, і ўсе загінем зараз у чацвярых. Так, дзе мы апынуліся зараз? Ці гэта ліфт з другога боку? Што гэта? Здаецца, можа быць вентыляцыя ці штосьці, так? Ну, каб не задыхнуліся гэтыя манёры, так? Ну, гэта выглядае вельмі старым. Брашура. Hello. Крычыць hello. Мы вось там унізе. Не запытавайце нас чаму, але, калі ласка, можа хтосьці нас пачуе у лесе ноччу. Я магу нават паспрабаваць вылезці, так? Не, я can like. То? Ці мы здолеем ці падняцца, ці не? Так, мы здолеем, ну я не ведаю. Я зараз all hyper now. Мне здаецца, што пад адреналін, like dolphins. Hyper like dolphins, як дельфіны. Падобна таму, што твоё бодзе вось зараз яно амаль што памерла, ці вось падтрымаць all hyper because you are feeling with the dolphins, што пайшлі гэтыя, ну зноў мае всякія гэтыя джоўкі, всякія жартікі. Всё з табой гэта ў парадзе. Endorphins, Endorphins. Окей.
There, thank you, West, дякую всім. Well. Давайте поднимемся на Dolphin Up Out Here. На дельфинах будем подниматься. Мне здаецца, что я смогу это сделать. Давайте поглядим. Окей. Давайте я паспрабую залезть праз вось гэтыя балки уверх, каб паклікаць на дапамогу. Опа-на. Так, ну мы кудысьці крочым угару, дзесьці мы зараз апынемся. Так, Май все ж таки змагла выбрацца. Гэтае месца. Ага. Ты ведаеш яе? Хей, Май. О, Ігрэк тут там Джерм, тут гэта Джерм. Што ты тут робіш? А я тут жыву. А, ну он казаў, што он жыве ў лесе. І вось там на пагорку. Я нават чуў, як крычаў Грэх. Мы ўсе там захраслі ўнізе. Вы усе зараз у дне гэтай старай штукі і на маім бэк'ярдзе. У нас была вельмі дрэнная ноч. Ну, выглядаеш так. У тебя, можа, есть якаясь вяроўка ці гэтак далей, што нам дапаможа? Да, так, у меня есть. И можешь ли ты пойти и принести яе, так, тупы ты и Джерм? Хей, Майя, так. Это быў Джерм? Так, ён зараз прынесе штосьці на кшталт вяроўкі. Што он тут робіць нават? А ён жыве тут у лесе. И так далее. Так. Прыгода не скончилась. Так, мы все вылезли. Мое все тело болит. Это был длинный шлях. Я принес вам несколько содов попить. Ты найлепший, Джерм. Вам требен цукор и кофеин, чтобы обновить свои силы. Так. Все хотят свести отсюль, конечно, так, я разумею. Так, худший. Сил up, сил. Чекайте, я не памятаю силу. Это же не выкрадать сил. Тюлень. А сил off. О, сил up. Печать, запечатывать. Ці можеш ти запечатати хоч гэта выйсці, так? Добра. Ці даць не? У меня есть динамит. Ничего себе у тебя есть. Что? Ну, ведаеце, я могу нават как кенгет сам здабыць. Как мы можем зрабіць вялікі выбух тут? Ну, я маю на увазе not small, не маленькі. Ой, гэта спрацуе. Дзякуй, Джерм. Дзякуй, Баді. І добра. Бай, хлопцы. І дзяўчынкі. Так, гэты ён странны, ну, незвычайны чел, так, і ён спас наше жыцці. Джерм, ён добрый, ён хороший чел. Чао. Добрый. Так, і гэта мяне палохае то, што мы, ну не палохаеце, гэта в мяне впілася тое, што мы забілі ўсе гэтых dudes down there. Чаму мы забілі ўсіх? Мы забілі толькі аднаго. How do you figure? Як ты гэта зразумела? Ну, я такім чынам, што элеватор, ён ліфт, ён
зламаны, і гэта забіла шахту, так? І гэта было самаабарона, самазахоўванне. Так, але ж мы шмат, типа, хлопцаў там забілі. Не-не-не. Все они живут там унизе, так, им скажем, мы никого не забивали. Ой, божухна. Так, Jesus Christ. Но они все blameless, не были blame, это винить. Blameless не обвинуваченные, так, не виновные вот им, что атаковали нас, так. Яны все на нас накинулись, так. Абкуль мы зараз клапотимся, так? Гэта моральны грэй. Абмаралі, так? Яны все забойцы. Калі б у нас быў бы шанец, мы б гэтага не рабілі, так? Ну, мы не зрабілі то, што мы зрабілі. А я бы зрабіў. Што? Ну, яны ж забіваюць людзей. І яны нават збіраліся далучыць нас, каб мы таксама забівалі людзей. Гэта дрэнна, скрюмдзен. Гэта не дрэнна, як гэта screw up. Зламаць, ну, вы зразумелі. I don't even, так, я... Ну я не веру в ад, але я спадзяюся, што яны туды пойдуць хутенька. Энгус. Ну, гэта тое, што я падумаў, прынамсі, так. Ну, я выглядаю, як мы трохі патролілі іх. Што за тролі Things? Я растлумачу тебе, если мы пойдем далей будем крочыць. Ну, цікаво тут. Эй, хлопцы, эй, гайс, эй, сябры, вы там? Хтосьці? Так, я собираюсь штосьці напечатать в любом выпадку. Я не могу нічога умнага вам распавесці, што нават там зарабілася ў гэтым аду. Для мяне легчэй гэта праінвесці ўсё і тут распавесці, і мне трэба пагутарыць з вамі. Нават ты казліны, калі яны робяць штосьці там, whatever, так? Я нават не разумею гэтае жыццё, я думаю, што вы мне навучылі гэтаму маральнаму кантролю гэтага сусвету, чым вы робіце. Я просто прайшла праз гэтыя ўсе жахлівыя рэчы, якія ўжо здарыліся. Мы все прайшлі, і я палагаю, ці рэальна гэта было жахліва. Ніхто нават не ведае, што нават адбылася, так? Але ж я разумею, што вы можаце, вам спадабацца вось гэтыя ўсе рэчы, якія былі звязаны, ці звязаны да тых рэчэй, для тых рэчаў. Калісьці, час ад часу вам патрэбна атрымаць какую-то рэч, якую вы не маглі, якая you don't have even, якую бы вы ніколі не атрымалі, нават калі вы павінны, you are supposed to already have, якую ўжо у вас была ў жыцці. Все вы выратавалі мяне, ці захавалі мяне ад таго, што надкінулася floating off. Гэта выплыла сёння, так, tonight.
І ви таксама каким-то чынам забілі таго чала, каб мяне захаваць, каб мяне спасці. Нават не думайце, што я неўдзячны вам за гэта. Я не... Так? Лол. Ці змагу я нават як-то разумець, што нават адбылася, так? І я спадзяюся нават, што не. Я просто спадзяюся, што гэта скончылася. І я хочу, чтобы все мы ўжо як-то free of it освободилися ад гэтага, сталі вольнымі ад гэтага, звольніліся. I don't want... Я не хочу, каб мы сталі часткай якоїсь жахлівай історыі. Я хочу, каб гэта расло giant, не ведаю, што за giant. І, як гігант, можа, і падкапіла нас усіх, і пранесла праз усе месцы бяспечна. Прабачце, I'm all rambling now. У меня гэта на мае думкі, яны сплецёныя. Я просто спадзяюся, што ёсць якісь шляхі до выйсця, так? Ну, здаецца, прынамсі, што мы можам рухацца. Джером Бадзі. Ты нават, у тебя нават нема, не выкарыстоўваеш гэтыя месенджеры, так? Таму што у тебя нема у той сістэме, дзе мае кажа гэтыя ўсе рэчы. І мне здаецца, што я тайпаю гэта у... Ну, гэта да цябе далеціць, мне здаецца, гэта такі сэнс, што гэта дойдзе да цябе таксама. Вось гэта ўсе рэчы. Я думаю, што я люблю Грэга болей, чым anyone, каб як калісьці так гэта было. Я нават не ведаю, ці існуе фрэндшып, існуе сяброўства такое нават лепей за гэтага. Мы падобныя на гэтых старыя боты, якія заўсёды стаяць разам, так, у шафе. Мне шкада, што я магла бы быць прычынай драмы паміж табой і Ангусам, чэл. Ангус, я даю тебе Грэга як падарунак. Памятай, каб яго паліваць і карміць яго, так? І калі, і нават калі былі пачуцці да Грэга такім чынам, што і калі ты нават причинись ему какую-то боль, я надеру тебе твою жопку, дупу до земли, into the ground. Ён быў mine first. Mine... Ну, я першая на яго так запала. Все, на гэтым все. А зараз я збіраюся ўсё гэта падчысціць, так. Ой, херня якась. Ой, я просто пожартавала на наконт гэтага ўсяго. Я просто стамілася. Я don't know what I'm saying. Даже не ведаю, што мне распавесці. Я сыходжу маю. Яна адправіла гэта log off і сыходзіць. Ну шо? Шо далей? Гэта ж было end канцоўка, не? Changing of the season, shorter days, longer nights. Далі нам ачыўку, я не ведаю, што пра гэта нам кажа, але мы штосьці намалявалі, якісь, вось, ці быў гэта дрым, ці не, а што тут змянілася, штосьці? Болей нічога не бачу, акрамя вялікай гэтай чырвонай плямы тут.
пойдзем онлайн, у нас ёсць паведамленні. Гэта Ангус, так, вось гэта пішэнька, гэта Ангус, ён кажа, што гэта клёва быць жывым ранкам і гэта на ўсё. Хэй мае, ці з тобой ўсё добра гэтай раніцай. Я сёння не адкрываю Pick Says Today, можа бярэ гэты выхадны. Грэх праінфарміруў мяне, што ён збіраецца зарабіць Band Practice Today. Скончым будзем гуляць на бас-гітары сёння. Побачу себе там. Вітаночки, чел. Такое добрае паведамленне апошняй ночы. Ну, такім чынам мы ўсё ж такі паведамленне гэта зрабілі гэтай ноччу. Я маю на ўвазе сапраўды The Massive Dork зрабіла. Сёння будзем практыкавацца ў нашым гэтым. Так, Алексей Жыбровер, пытаюся зноў з вамі. Вітуся, як твои справы у коледжы? Ты вярнуўся, ты ўжо адучыўся, як твой дзень ідзе. А мы тут далей. BC, I feel like we need to do something normal. Я думаю, што нам штосьці трэба зрабіць нармальнае. Between, можа, гэта будзе In the SnellCon. Я спадзяюся, што ты адчуваеш сябе добра з усімі гэтымі падзякамі. Грэгары. Чаму Грэгары ён так кажа? Так, пабеглі тады ўніз. На бас-гітары мы там не будзем практыкавацца, будзем практыкавацца эпілог зорачкі. Зорачкі. Так. Бог – это мы, это только мы, дом и я, и мы. Я не ведаю, што я гэта адчуваю, я збіраюся сёння паплакаць сёння туды. Это ты. Зорачкі. Так, а у кладоўцы нічога не змянілася, тому што толькі зуб тады знайшлі. Які нам дзед захаваў, чамусьці ён у сейфе яго трымаў. Цікава. Тады так, это дзеда нашага гадзіннікі старыя. Майя і Ханя, гэта ты, гэта я. Вяртайся на кухню і Фіона to talk. Калі ты жадаеш пагутарыць, маці ўсё ж сядзіць тут. Вітаночки, даражэнька, вітаночки, мама, як ты себе адчуваеш? Ой, добра, нават што я магу тут запрыгнуць сюды. Зробіш мне гэты падзяку, каб застацца сёння дома ўначы? Канешне, мам, чаму? Канешне, мам. Ты ўжо дарослая, ты можаш рабіць што заўгодна. Ты нават жывеш вось тут, але ты жывеш тут, і ты ўсё ж таки моя маленькая дзіцяці. У тебя ёсць дзеці? Пытаюся, Жыбро. Не, у меня есть 2 коты, а можа хутка будзе яшчэ і сабака. Так, маці, we need to come up with some ground rules. Нам трэба зрабіць нейкія правілы тут дома, таму што ты амаль што you could have died, ты амаль што не памерла той ноччу. Калі ты і скончыць бадзяцца са всімі гэтымі сваімі сябрамі, мне вельмі шкада, маці, што здарылася з табой. У меня быў гэты цяжкі год. Я нават не ведаю, што я магу тебе распавесці, чаму. Я зразумею, я тебе абяцаю. Я просто не магу тебе распавесці, як гэта для тебе распавесці, так? Што здарылася са школай, моя даражэнькая? Мне да срацы, што гэта было, але ж
Just please, просто розповіді мені. А ти працюєш сьогодні? Не, я і твой батько, яны взяли сьогодні вихідний, сьогодні ми вихідні. Тоді я прийду ночью, каля ночі, і ми можемо поговорити тоді, коли я вернуся. Тусі бро, так, конечно, ми можемо зробити сніданок for dinner, make breakfast for dinner, like we used to. Чого? Що це? Breakfast for dinner, що це? Полдник? Yeah, breakfast for dinner. Can make breakfast for dinner like we used to. Не зрозуміло. Ужин. Добре. Breakfast, dinner, supper, це ж не ужин. Обід. Then can we flip the pancakes in the air? Батька, ён може подкидывать гэтые панкейки у гэтых паветра. Ха-ха, конечно. Ты збираешься побадяться сегодня? Так, можешь оставаться в городе, ближе до нашей хаты. Да, мати. Я думаю, що існують якісь longest night decoration out. Яны будуть украшати город к чомусь. Так, от out calling for some snow to. Так, і щоб покликати сніг, так. Тоді я прийду хутка. От дід, що було, це осінь пройшла. Яна завсёды приходить хутка. Моя дороженька, окей, добре. Я сыходжу, я тебе люблю, дороженька, я тебе так само, мам. Вось. Ты все эту книжку все читаешь? Ой, не, это уже другая. Это об людях, які померли ў шахте, вось там. Ой, клёво. Ой, гэта вельмі цікавая книжка. Тут нават ёсць якісь-то старыя песні, так? Хочешь послухаць одну? Конечно. Далёка-далёка адсюль, там, дзе крычыць гэты акіян, далёка за якісь-то дінамі, не ведаю, што гэта, быў пачуты лорд, і ён казаў сваім дзецям: «Bring in, принесите сюды, я побачу вас проходячым праз гэты Барлі, я не ведаю, што такое Барлі, Барлі Стинсон. We will find, мы знойдзем друг адзін аднаго, сябры і кін». Я чую за лорда, які заве сваіх дзіцяці, ён прынясе іх сюды, у Terry is far as a moment. Кажучи, на гэтае месца мы заўсёды былі, лорд ён заве нас, both to the heaven до раю, прынясіце іх туды. Такой спев. Прыправа Барлі. Барлі гэта прыправа? Не ведаю, што это прыправа Барлі. That's it. It's nice. Всё, не? Не, яшчэ шосць ёсць. Только Тмін. Хлеб з барлем ты ел. Я ел, да не ведаю. Тмін, так? Тмін гэта? Добре. Я не ведаю, что такое тмін. Видишь? Тмин? Так. У нас есть тмин. В хлебе? У нас есть тмин тут дома. Не, як приправа? Да. Добре. Так, батя так само сьогодні обіцяється на вихідним, на рибалку не поїхав. Хеддейт. Ніякий праці сьогодні. Я розказав Бобу, що шов ит. Шеф, шов, що таке шов? Побрить, не ведаю. Побрить. Шею, типа шов. Збрили працю, рили. Не. З собою все добре. Так, со мною буде все в порядку. Не збираюся на sugar coat it.
Я ненавиджу мою працу. Ой, бать, чому? Ну, то що нашахтував. Я зробив глаз з якоїсь шкло. Я роблю hip other stuff, подграю, здається, другі речі, але це місце, воно не поважає своїх працівників. Вони не поважають. Ну, праця повинна нам платити шмат грошей, каб жити. А, ні, говорить, барлі, це ячмень. Ячмень? Добре. Job supposed to live, provide for your family. Ну, в общем, шмат платить, проводить якісь речі для твоєї сім'ї, каб мати гэты регулярні гэты часи, каб бавіць свою сім'ю, каб яны, босы, яны павінны паважаць табе. А воркеры павінны павінны казаць, што у них ёсць сваё жыццё. Mean Caraway, зразумела. Workers павінны жыць, так? Твоя маці заўсёды у нее была гэтая праца, але ж... Мне патрэбна з тобой паразмаўляць 1 хвіліну. Добра, так, пачакайце, зараз я прийду на хвіліну. Так, я вернусь. Вернулся праз хвилину. Я бы хотел тебе дать твое этот час. Я бы хотел ей дать, чтобы у нее было это хобби и достатково часу и денег, каб робить это все, что она пожадае. Это бы робило меня счастливым, так? А зараз я просто працую, каб мог працягваць праз сваё гэтае здароўе, праз health insurance, так, праз страхавую. Каб трымаць гэты дом, ну, прынамсі, спрабаваць трымаць гэты дом. Гэта все, што ты можаш рабіць.
я маю на увазі, што нам всім патрэбна аб'яднацца і проста прасцей гэта распавесці, што гэта чым гэта зрабіць, так? Аб'яднанне было заўсёды у шахцёраў і на факт на заводах, так? Ну, якісьці невялікі час, list for wire, але ж зараз паслухай, я забіраюсь сёння быць дома на гэты breakfast dinner, supper dinner, гэта ж абед, на абед, так правильно? Так, воу, гэта так кейжн, што гэта? Прыемна, можа. Ці гаварыць бацька пра тое, што трэба гэтыя быць, ведаеце, ну гэта івент, событие, аказія, так, аказія. Калі штосьці адбываецца. Мама распавяла, што мы можам зрабіць гэты сняданак, брэкфаст, панкейкі. О, гэта гучыць вельмі клёва. І я збіраюся, хацелось бы пагаварыць аб некаторых рэчах, так, рэчах, окей, добра. Может, мы таксама можам пагаварыць аб тваіх вось гэтых всех момантах таксама. Адным вялікі сесія наших всех гутарак, што нас клапоціць. Типа, з якой нагоды, так, нагода. That sounds great, Kitten. Так, гэта гучыць вельмі клёва. Я тебя люблю, бацька, я тебя таксама. Про перейду пазней трошки, так, пабадзяюся. Што яшчэ? А што я хацеў распавесці? Мне казалось, што бацька кажа пра тата, пра вось гэтыя ўсе прафсаюзы, якія, так, яны маглі бы дапамагаць адстойваць гэтыя права рабочых, і гэта так, працаўнікоў, гэта павінна, мне здаецца, у кожнай краіне, у кожным месцы. Гэта такі я цябе, я цябя. Я тебя, это я так кажу? Я тебя. What are you doing out here, by the way? Що ти робиш у дзвонку? Збіраюсь ось гэты longest night light plan запаліць штосьці. Збіраюсь выкапаць іх з гэтага нашай шафы і паглядзець, яны працуюць. Мне здаецца, гэта агеньчыкі, якія так, можа, на свята. Думай, вось ты дымай. Вайні той чат, вось ты дымай. Так, я уже палохаюся. Вось патейте па паведамленні твои. Can I help put them up? Ці магу я помочь тебе их с гэтым, так? Мы поглядим, ці ты достаточно маленькая dry fry, каб запалить, что? Папа, тата, что? Ду-ду-ду-ду-дум. Ду-ду-ду-ду-дум. Дум-ду-ду-дум-дум-дум. Ну, добра. Цяпер пытаннячка, ці мы зможам вярнуцца да гэтага нашых размовы, ці нас заб'юць. Так, што ты тут робіш? Так, наша гэта Моллі, так, тётка. Я працую? Ну, канешне. Так, Сайн. Подмігваеш ты? Што не так? Не спытывай. Шмат якіх-то тэлефанаванняў гэтым ранкам. Ось, сапраўды, якія, хто тэлефануе? Пытанне. Ты калісь-небудзь бачыла? Nevermind.
Іди туди, куди йшла. Ой, і я пішла, коротше, Майя. Spit out already. Spit it out. Якийсь та вирус. Уже нахлебалася, не? Може, спит. Подхлебывать. Если я памятую. Зараз тут spit it out. Выплю это уже, так? Или spit it out мне расповеди, так уже. Что ты там хотела расповесть? Может быть. Be careful. Просто будь в безпеці. Ой, нават да гэтага моманту, як абусьці я гэтага не разумела, так, Майя. Ой, добра, пока. Пока. Папа. Хей, Майя. Так, хей, Майя, Селмерс. Все добра. Ну, пасля гэтага, як у тебя была гэтая галаўная гэтая боль, у меня все добра, гэта боль is all. У меня есть какие-то гэтыя медикаменты, якія лекі тебе могуць дапамагчы, калі тебе патрэбна. Не, это напрост мігрэнь. Гэтыя рэчы, яны просто мяне прымушаюць пайсці і папісяць. Так это ж кофеин напрост, так? Или если ты принимаешь какие-то леки, якія яны тебе прымушаюць все ж таки попісіць. А гэта кофеин. Ну я не ведала гэтага. Гэта павінна было used to work. Калісьці я працавала ў фармасі, так гэта кажа. Ой, добра. Так, и калі бы у меня, калі у меня была гэта headache, или мне не трэба было пописать, я прийду до тебе, так. У любой час, у любой тайм, сусед. Аналогія на чаго? Очись воды у рот, набираўшы, выплюнь воду и скажи. Ага, ну вот я разумел, тут контекст, что это уже давай. Хутенько уже, давай уже вываливай на мне эту инфу. Так, какие-то соленые роки. Но даже нема гэтых тракаў дастаткова, каб прывесці. У Дангу Дэмн Хелл Колен. Давайте, может, просто не будем гэтага рабіць. It's not giving up calling. Гэта не просто, не гэта не sick of you undermine me. Так, конечно, знову тут гутарить про якісь тут речі. Undermining. Пичи-пай какой-то. Так, ну просто хутка читаем, что они там почитают. Какие-то водяные баллоны. Какие-то ідеї там, і чомусь намальована кнопка B, але чомусь auto conversation, все равно я ж не натискаю. Ой, такі шестини там рихтують знову. Уже это они, конечно, там в балахонах стояли. Ну, тут жартики, чему бы вам не пожениться, потому что вы против меня. Я бы на вопрос бы только там помер, я бы предпочел просто break my что. Ой, душно.
Снег ідзе, у нас снег, бачите? Так, я хочу уже и кушаньки, жратоньки. Не приймайте якісь decision, хутчэй можете гэта рабіць? Все, сышлі нарэшце. Але ты разумееш, Слав, я бы што ў чат пішу, бо цільтую. Ну нічога. Галоўнае, што ты робіш гэты движ. І цытуеш всякіх странных гэтых стримеров, что они тут себе напридумывали в этих своих гульнях. Так что уже кнопка А уже щось прогинается на. Так, что на сегодня знову зорочки будуть? Так, вітанечки ми, вітаєчка Зовков. Є якісь знову зорочки, які ми можемо поглядіти, і ще раз. Но гэтым разом мы себе вочки не спалили, так? Я знайшла. Let us consult the guide. Какой-то Erskine the Firemaker, який-то Erskine, который робить кастрыж Firemaker. Гэта бадяй, который бадяецца у цемры і ў холадзе, і робіць вогнішча і падтрымлівае яго huddling up for light in one, каб яно свяціла і яно было цёпленькім. Выгляд саундфестів святочна, так, виглядає святочна. Виглядає як виживач, каб вижити. Гэтыя зорачкі, яны прымушаюць мяне, што я хочу заплакаць. Плакаць на маём даху. Может, ты хочешь об этом пагутарыць? Не, со мной все добра. Если калі гэта слёзы радасці, тады ці гэта слёзы, ці гэта сэд край. Я не ведаю, мне нават няма слоў, каб гэта распавесці. Гэта так добра, так шмат словаў. Так, добра. Дзякуй за гэта. Дзякуй, што да мяне далучылася. Толькі адно сузор'е мы паглядзелі, што з тым да хутка. І што зараз? Вялікая луна, яна ідзе да нас. І што гэта? Гэта гіганцкая луна. Ой, ну гэта супер, так? А можаш ко мне падысці, калі гэта будзе, і зноў паглядзім тады разам з табой. Гэта будзе позна ўначы. А будут таксама другія людзі, якія на дахах, так? Яны прыйдуць і будуць рабіць гарачы шакалад. Якой час? Гэта згучыць вельмі клёва, вельмі файна, вельмі прышпільна. Я бы хацела паглядзець на луну. Plan on it. Давай гэта заплануем. Побачимся, да, містер Чаджоков. Побачимся, Стрэнджер, здаецца. Той, хто бадзяецца. Што тут у нас намалявана? Erskine. Добра. Erskine. Так, ну больш нікаго тут нема, здаецца. Вывалімся на наступную лакацыю. Прэчылі мне трэба, мне здаецца, паспрабаваць таксама выкарыць для нашых рэдсаў. Так, калі прыйдзе зіма, і вада яна застыне, яна заледзяніцца, і не будзе так лёгка зарабіць, парыбачыць, а туннель не будзе рухацца. Гэта дом, a place for doing. Я упэўнена, што гэта зробіць, пожалуйста, сыдзі. Чаму ты нас мне заўсёды падслухоўваеш? One pretzl is enough for my tiny red darling.
А, яна кажа, што адзін прэчель это дастаткова для моих там. А, уже все, типа, у нас уже больше нема. Прэчелі. А, ці мы выкрали прэчель, но мы не дошли до рэдсаў. Может, мы выкрали? Вітаночки, хлопчуки, так, заставайтесь у бяспечы, добра. Ой, дякую матуля, за несоздзёўкай кажуць. Это наша новая мать, что ли? Но, apparently, возможно, жыццё, яно так прыходзіць, может быть, калісьці гэта такі адбудзецца памедленней, не так хутка. Ой, чуваки, нах. Якісь-то підрили пайшлі, там сидели, мы там клапудзімся, а они нам кажуць такія рэчы, так. Там сышоў какие другі чел, які тут стаяў заўсёды. Нам павінны вернуцца, можа быць, той прэчель, які мы скралі ўсё ж такі рэтам, іх пакінуць, а ты хто? О, Тако банк нам хайринг. Ой, ты щось Тако адчыніўся? So you are Taco dude now. Так, яго ўзялі на працу на Тако, быць такі артизан. Але гэта азначае, што яму трэба трымаць вось гэтую рэч пад снегам і засноў. Але ж зараз яшчэ это не такі моцны снег. Гэты снег, ён ідзе так, Snow in the Sky Fall, ён падае. Як смачныя такі тут. Яны добрыя, мне падабаюць такіс. Нема ні аднаго чалавека у свеце, а на зямлі, якому не патрэбны, які не любіць такасы, так. Дрэнныя навіны, мой быўшы, ён ненавідзеў такасы. Добрыя навіны, ён же усё. Ён яшчэ твой гэты быўшы, так. Усё ж. Хе-хе-хе-хе-хе. Have fun with the tacos. Yeah, it plays. Вот так. Taco back. Dine in, dine out. We deliver. Please tip your delivers persons. Мы сумуем по Pizza Place, так? Чаму не паспрабаваць Pizza Taco? Ой, гэта гучыць вельмі клёва. Паглядзі на сваё здароўе. Паглядзі на твоё здароўе, паспрабуй Lettuce Taco. Не, я адмаўляюся. А ты хоць дзіцяці, я працую. Добра, там що за літус, мені здається, може гэта такі вострый, воу. У нас ёсць сваё месца па тако, так? І гэта самая лепшая рэч, якая адбылася ў гэтым горадзе з таго моманту, як яны збаліся ад змеяў, ад тых змеяў in the diner. А тыя уладальнікі, яны былі рэлігіёзныя, яны пазвалі гэтага прэчара. З гэтага Hollis comes on the hill. Яны got in the air, і яны крычалі на Snakes, каб яны сышлі. На наступны дзень, автор таго, як ён памёр, яны зрабілі ловушкі. Яны ведаць, адкуль не прыйшлі, але яны задвинулі з гэта. Божухна, жыццё яно сыходзіць, гэтак далей.
Ой, божух, ну яна нам доставка ёсць. Я павінна паспрабаваць гэты шыць сам такус. Я уже трохі стаміўся ўжо перакладаць, але там, мне здаецца, так само быў жартик про тое, што яны пазвалі не тых людзей, якія маглі бы ад тых снейкаў пазбавіцца. Так, а ты хто? Ой, нарэшце восень яна скончваецца. Так, паглядзіце на гэта. Я ніколі цябе не бачыла тут дагэтуль, а я праводжу час у, не звонку, але ж гэта так добра зрабіць гэты перапынак на вуліцы. А мне падабаецца, калі земнаводная якась. Мне падабаецца холад і брикс туды. Брикс. Калісьці я стаю у холадзе з маімі гэтымі ручкамі і каб ён прайшоў праз мяне, так, гэты ветр. І трохі мяне падчыліў, каб я трохі падчыліў тут. Like this. Так, вось як зорачка. І гэта працуе. It's cold, maybe too cold. Але не раблю гэта слишком доўга. Але тады, пасля таго, як тебе зрабілася холодна, ты можаш папіць кавы і потом ці гарачы гэты шакалад, ці штосьці з гэтага. Гэта бесконцы цикл нашага жыцця, што мы прыходзім, патрымаем холод, потом гэта так ідзем у цяпло. Гэта козі, гэта endless, бесконцы козі цикл нашага жыцця. Jesus about how cold it was getting out here till you mentioned it. Я нікалі не разумела, наколькі гэта холодна бадзяцца вось тут, калі гэта ты не заўважыў. Гэта всё снег. Я ведаю, прабач, тебе не трэба прабачыцца, не трэба прабачэння гэта рабіць, а фромка, як є з Канады, я павінен паладжацца так добра. Я цэльтую, таму што у голлівудскай жывёле моя студыя хутка абанкроціцца, я не ведаю, як гэтага пазбегнуцца, голлівудская жывёла я таксама хачу. З голлівудскую жывёлу. Можаш агульны сэнс расказваць, калі сцяміўся. Ну вось я таксама агульны сэнс спрабую распавядаць. Канадзец. Я збіраюся апусціць мае гэтыя ручкі. Это добрая ідэя. І зараз пры все гэта моя кроў, яна прылівае да маіх ручак. Окей. I'm so numb. Як у Лінкін парку я пусты, мои пустыя ручкі. Numb, гэта што? I've become so numb, but can feel you there. Не памятаю. Анямелыя, так? Анямець. Добра. Дякую. Hey, it's you. Так, знову гэты чел, які драўляе дзверы. Яп. Вона прынамсі. Я ніколі не ведала твоё імя, а явно просто шахтёр. Падбіраю смецце, фіксую штосьці. Штосьці, што павінна быць зроблена. Так, окей. Як гэта адчуваць, каб быць дома зноў? Пытаецца ён мяне. Рэчы, якія ты ведала іх раней. It's there with one thing. Kinda. Я не ведаю. Я нават не памятаю, што было сёння. Так здаецца, што ты прайшла праз штосьці. Don't know why. Ну, я все зразумеў. How do you know? Адкуль ты ведаеш?
А ты скажи, што гэта ўсё попыт. Я клянуся, што калісьці раніцай я адчуваю ўсё гэта як старае, падобна на тое, як старыя гэтыя дрэвы, так? Ты ведаеш, што штосьці вялікае зрабілася? І я адчуваю, кабусьці я павінен прачнуцца, так, сёння і такім чынам штосьці вывучыць. Але я не ведаю, ці я зразумела штосьці сапраўды. I don't know why. It doesn't matter how hard to try. It keep that in mind and explain to myself. I explain to myself. Я не пам'ятаю. Will. In my experience, a big... По моему попыту, вялікія справы, яны нічаму цябе не вучаць, так? Але яны тебе штосьці даюць. І калісьці тебе патрэбна толькі пачакаць, каб гэта з'явілася, каб гэта прабілася, так? Ага. Добра, такім чынам мы скончылі гэты honest, чесны, дневны гэтую працу. Зараз час сыходзіць. Зараз Мелтрес будут гулять сегодня ночью. Побачимся, если тебя побачу перший, так? Ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Жартики пошли. Откуль он ведае моё імя? Може і он там так само? Шахтер, мистер Шахтер, лорд Шахтер, Боб Шахтер. Мысля. Нумка. Я мог бы атрымаць работу як шахтер і ёю насалоджвацца. Пісала Майі. I'm gonna split part of me. How do they know have the hours? Так мне комп'ютер пора. Ну, мені здається, гэта conversation на жартики такие не вельмі. Дженітор прибиральщик, не вахтер. Ну добре. Калі прибиральщик, то добре. Прибиральщик, это, мне здається, як у... А де був прибиральщик? Як у Скрабс, мені здається, у гэтых комедійному гэтым серіалі, так? Клініка. Там був так само дженітор. Вахтер. Угу. Так, ідемо до церкви. Так, ці ёсць хтосьці там у нас у царкве? Спадзяюся, што не. Мне здаецца, што пастор сышоў. Тут нікога няма. Ідем тады да маці. Я пачуў шахтёр. А ты не пачуў, мне да цябе так і кажу. То я ўжо ўсё, ўжо вахтёр. Вахтёр, шахтёр. А маці дзе? Маці памерла? А, маці-то дома, не ж сёння ж выходны. Ось ці дурны. I don't know why. Так, пойдем, может, поглядим до Бруса, сходим, поглядим, ці он там живый, ці не. Ага. Так, что там, мылки знов. Яны выглядаюць больш па-сяброўску, калі яны прысыпаны снегам, так? А, калі ён прысыпан снегам. Па-сяброўску выглядае. Don't know why. Сышоў, можа, Брус, не? Всё. Так.
Джим Керрі пасля школы працаваў вахцёрам, прыбіральшчыкам у школьцы. Гэта файны факт, так, Джим Керрі. Я ніколі не ведаў гэтага. Так, файныя факты ад Ouch Potato. Well, hey, the May. Што робіш? Прыбіраецца. Ты ведаеш, куды пайшоў Брус? Я не ведаю, Май. Я бы хацеў ведаць. Я спадзяюся, што ён сидзімся ў парадку, ён мой сябра. І мой таксама. Тебе патрэбна якаясь дапамога, каб тут дапамагчы. Это будет вельмі добра, калі мы зможам вось гэты shell behind вынесці ў church. У царкву я не магу за гэта зрабіць. Ха-ха-ха-ха. Тады сыходзь, бяжы, далей. Кинули пастора. Так, добра, побадзяліся. Куды мы ідзем? Да Грэга, мне здаецца, мне павінны зайсці. Дабегчы. Все, уже крыша уже едзе. І крыша едзе ад перакладу ад гэтых всех прыблуд. Тут вот эта частка мне больш падабалася. Это ж не пілотка, як то быў. Ось такая канцоўка, так? Дзе нас там схапілі, дзе какие-то таямнічыя вось гэтыя рэчы адбыліся. І нават яшчэ ўсё роўна гэтую мы тайну трымаем у сабе. Кіста экшону. А вось гэта вось бадзянне не зусім цікавае. Так, Олпікс там Бэй нема. Ну, бежим далей. Сёння, мне здаецца, Бендэй, не? Табой мы гутарылі, ты малайчына, там нікога нема, Ангуса нема, ты стаіш пад снегам, бадзяешся, а мы ідзем сюды. Танчкі Грег. Так, паглядзіце, хто жывы тут. А ты што, здзіўлены? Не выглядае на просто так, што гэта рэлевантна. Так, паглядзіце, хто на жывы і хто тут таксама жывы. Ты таксама жывы. Так, так. Будзе ли гэту вінг-фінг сёння рабіць? Хочаш пабадзяцца сёння? Зрабіць бэнд-практис? Конечно, давай зробім бэнд-практис. Бо мы уже со всеми погутарили, мне здаецца. А нікога нема. Чому? Так, этот door never get any less stuck. Яна ж застакана. А, тому що там, мені здається, холодно, так? It's cold somehow. Я вже підготувався до холодного надвор'я. Я ненавиджу зиму. А зима, насамрэч, яна клёвая. А ніхто нават не прыйшоў сюды. Ах, вы ж бачыць слакерс. Ах, ты ж вы слізнякі, мне здаецца. Выглядае так, што не хотят, не хочуць, не мае жадання, каб наш бэнд, ён прыйшоў да поспеху. Хе-хе-хе-хе. Дзе мы маглі б сыграць, калі бы мы захацелі? Я нават не ведаю. Мы маглі бы сыграць у Legion Halls Snows in front of the Lucine. Ой, гэта было бы вельмі прышпільна. Там бы был All Stars Now. All Stars. Не ведаю, што за All Stars. So, з сабой все добра. Не зусім, але я не зусім. Ты маеш на увазе, што усе мы штосьці прайшлі, не самі на мяне все добра. Я не ведаю. Ангус, ён спаў вельмі гучна апошняй ноччу. Гэта падазрона.
Ці думаеш, тыя хлопцы маглі сысці з шахты? Ну, мне здаецца, мы можам зразумець гэта вельмі хутка. Ці заўважыла, ці хтосьці прапаў сёння? Знік. А я не ведаю. Я даже не ведаю, ці былі гэтыя людзьмі. Я знала, не вакантэлу, ніколі не можа расказаць, распавесці. Ці здараецца з табой гэтыя рэчы, накшталт гэтага. Всё увесь час падобна на тое, што я нават не разумею, што іменно адбываецца вось там унізе. Адбылося з табой унізе, тады з табой, і што гэта ўвогуле было. Можа, гэта Murder Cult of Death? Можа, касмічны хорар? Мне здаецца, можа быць касмічны хорар. О, так. Ой, гэта старо, як сусвет. Гэта старо настолькі, што чым штосьці калісьці я магла бы падумаць, я магу гэта чуць у сябе ўнутры, як тая дзірка, якая была за гэтым горадам, так. Не. Пахожа на тую рэч, якая была у... Ой, я згубілася. Гэта так падобна на Porch Light That's On. Як мы зацапаліваем гэты порч, мне здаецца, палку з вогнішчам. І все гэтыя багі around it, багі, жукі, якія там летаюць, рагачыны, светламухі. І затым яны light goes out, свет ён выбіраецца, запаліваецца наружу, так, звонку. І існуе якаясь дзірка, дзе лайт быў, гэты лайт існаваў. І то, што здарылася са мной, яно павярнулася, падобна на тое, як тебе казала, што калі ляжала ноччу так на твоей канапе. Ой, божухна, гэта было апошняй ноччу. А мне здавалася, што гэта 2 нядзелі таму адбывалася. Хе-хе, так. Гэта было странна, калі ты сышоў, так? Добра, я думаю, я мяркую. You have already been gone. Ты уже сышла. Ты уже сыходзіла аднойчы, і ты аднойчы павярнулася. Ты сыходнік. Як падобна на апошняй ноччу, я адчувала штосьці жудаснае у мінулым, і гэта яшчэ ўсё яшчэ там, тут. Падобна на тое, як ты you are like swimming in it, як будто ты праплыў ось туды. І ты не зможаш атрымаць гэта ў будучыні. Ой, намбра. Гэта все, што ты можаш мне расказаць. А што... Ці было гэта наша наймацнейшае краем гэта... Ой, забыўся. Краем. Забойство, здарэнне. Дапамагайце мне. Ой. Ну, зразумелі, што гэта мне проста ўжо з галавы знікла. Ну, гэта тая рэч, якая дрэнную мы робім і так далей. Almost burning down the school, амаль што спалілі ўсё в школе. Burning Robbie Sound the World, можа, вот это вот. Было падобна то, што як вось мы збалілі в школе, гэта латапаля. Ну, гэта горш, чым за тое, што мы
пакінулі гэтых чэлаў у шахце і пакінулі іх паміраць. Гэта была самаабарона. І гэта ўвесь вся рэч. Сённяшні дзень ён другі, таму што ўсё гэта адбылося. І зараз мы другія. Такім чынам рэчы змяняюцца. Мне падаецца, што гэта так. Гэта падобна тое, як ты гэта сказаў у другі дзень у лесе, што ён становіцца другім, таму што мы былі тут калісьці. Гэта штосьці так. Штосьці. Злачынства, злачынства, я заўсёды у час. Злачынства, я што запамятаў, у меня просто галавы гэта вылетело. Злачынства. Яны забілі Кесі. Так, яны гэта зрабілі, яны забілі Кесі. Я пытаўся аб гэтым не думаць. Ці патрэбна нам казаць, распавесці гэта нашым бацькам? А што мы ім распавядзем? А я нават не ведаю. Вы ж дарослы уже. Ці гэта наўпрост расказаць ім, што ён ўсё ж жывы. Даць ім, калі не расказваць, даць ім гэтую надзею, што ён жывы. Ці сказаць ім, што ён у бяздоннай дзіркі, у тунэлі, у лесе, з вось гэтымі чэламі, якія скора загінуць ці загінулі ўжо. Мы павінны ім гэта распавесці, ці мы не павінны гэта? Мне здаецца, што мы... было бы прикольно пра гэта распавесці, а мы не будзем гэта рабіць. Ніхто з них не адчувае себя добрым. Як ты можаш гэта чэл распавядаць? Я думаю, што гэта важна, што мы ведаем прынамсі, распавядзем ім штосьці аб гэтым. Я не ведаю, як нават гэта сказаць. Я думаю, што мы маглі бы, калі б у нас былі толькі адны рэчы ў гэтым сусвеце, хто можа аб гэтым who care about anything, хто клапоціцца аб чымсьці. Хто можа клапаціцца. Any means, like mean anything. Ой-ой-ой. Давай зробім гэта Грэгорі, што? Здаецца, мы згуляем на балалайцы і потым ужо, мне здаецца, скончым гэта з тым, бо ўжо цяжка перакладаць. І тады ўжо панядзелак будзе апошні стрым, мне здаецца, по The Night in the Woods. How was work? Как была твоя праца? I'm sorry from like everything. Мне скада за ўсё. Go to the stretches. Давайте протянемся трохи. Can we move the Bright Harbor with you, guys? Ці магу я паехаць з вами ў гэты горад? Так знянанку раскажуць пра гэта. Ты ж не хацела пакідаць дом. А вы, чэлы, ёсць мой дом дастатковы, так? Может, я могу вас павяшаць вас калісьці адзін раз to get settled in? Канешне, гэта было бы red, гэта было бы клёва. Hey guys, дзякуй, што мяне сахавалі апошняю ноччу. I like repeatedly, буду repeatedly, зноў. Нема ніякіх праблем, чал. Мы цябе будем цябе вартоўваць столькі часу, колькі гэта патрэбіцца. Вітанчкі Б, хей Б. Вітанчкі, уже все собрались, меня чакаеце. Можа, вы штосьці нам скажеце, распавядзеце ці не. Я нават не ведаю, што распавесці. Don't really know what to say. Я не ведаю, што вам распавесці, там сказаць, што за херня адбылася апошняй ноччу. Не спытавай мяне, нават.
ці мы можам просто сыграць гэтую нашу спев і паесть піцы. І падумаць аб гэтым заўтра. У мяне нават быў сон, як мір ён у апакаліпсіс складваецца. Песня і піца, я кажу. Ай, добра. Так, прышпіл. Давайте зробім што? Ідас. Ответь на пытанне, якое я задаваў 2 хвіліны таму. Якое пытанне? Чым мы нават гутарылі? Скрыть, что за херня? Что, все скончилось все, что ли? Як так? А чаму зараз? Чаму гэта зараз кончилось? На гэтым моменце. Ой, зараз надо будзе глядзець гэты... Я нічога не зразумеў. Давайте будем туда падсамарызуем тады гэтую гульню. Але ж, мне здаецца, яшчэ эктрес у The Night in the Wish. Я не ведаю, наколькі трэба гэта глядзець тую частку в эктресас, які есть Sound Design, Share the Point Audio Incorporation. Такім чынам, у нас была Магія, якая вярнулася да свайго дому, да хаты, якая трохі яна у аблоках з багатым такім досведам і жартуе вельмі моцна і так далей, да хаты, да сваіх бацькоў. І яна бадзялася са сваімі сябрамі, які ўжо знайшлі працу ў горадзе, і гэтак далей, глядзела на них, гулялі ў бандзе. Аднойчы они тут знайшлі якуюсь-то руку, якая была у горадзе, і яны такім чынам Майя была спалохана тым, што яна у дзяцінстве, не дзяцінстве, калісьці у нее быў якісь-то эпізод жахлівы, што яна бачыла якісь-то сілуэты і такім чынам забіла там какого-то Энді бітай. Па гэтаму сашла, таму ён потом прымала лекі і так далей. І яна ад гэтага, ей было дрэнна на каледжы, цяжка было сацыялізавацца, на сышла, і потым яна вярнулася. І такім чынам яны потом заблукалі да майншафты, чтобы і побачылі, што там ёсць какие-то культ. І ў той же самы час быў якісь-то чэл, які за ёй крочыў, так? Я не ведаю, ці той же он з банды скульптілі падобна, тому што, мне здаецца, трохі па-іншаму быў намаляваны. Ён пытаўся яе забраць, закласці, і яна амаль што не памерла. І такім чынам яны там... Ліфт гэта абрушыўся, гэты хлопцы там засталіся ў гэтай шахце, Рып Кейсі. Я не пабачыў па гэтай ачыўцы, што засталося. Але ж у нас есть дзённік, ён такі намалёван, есть какие-то, мы штосьці не даследовали, какие-то листы, яны таксама пустыя. Харвест, там всякие гэты нотаткі, легенды, вось мы рабілі з Грэгам, з Ангусом, з Беем, гэты прышпілы прывіды, Working, Crimes, таксама нашлі дзедавы гэты зуб. Ну, шмат яшчэ чаго не пабачылі, мне здаецца, па гэтаму дзённіку. Нам наказваюць у канцы гэтай гульні, што вось у тебя есть листы, если калі хочаш, можаш знайсці паіследаваць, знайсці якісь яшчэ прывіды, ой, не прыгоды. Ось. Ну, што я магу сказаць? Тут усім вельмі клёвая, ну, па сваём ураджанні, што клёва намаляваная гульня, гэта больш, мне здаецца, па кантэксту, калі ты англамоўны. Канешне, тут ёсць якісь-то deeper things, каб падумаць аб сваім жыцці, аб жыцці Маі, як яна апынулася. Тут нават няма continue start new game, тебе патрэбна наклікаць. І гэты вось... Ну, тут шмат чаго тут распавядаюць і пра стасункі, і пра фрэндшып, і
пра сваё месца ў жыцці і пра бацькоў стасункі, але ж мне здаецца, што у Маі ну, сям'я яна даволі як-то добрая, але ж у Ангуса там сям'я не вельмі добрая, што яго там у каридорчыку зачынялі і гэтак далей. Мне здаецца, што ну, мы згулялі, мне спадабалася. Мне спадабалася, што можна было бадзяцца, чыліць, чытаць Story Rich. Вот. Калі хтосьці можа глыбей і з досведам мог дайсці да гэтай кампаніі і змяніць, напрыклад, тут нават, бачыце, няма другіх моў, хтосьці перакласці вось гэтую і гэты сэнс улавіць, тады было ўвогуле прышпільна на украінскай мове ці на беларускай мове, тады можна было б яшчэ больш разумець гэтага сэнсу, таму што шмат вялікая фан-база ў англамоўных і можна, мне здаецца, каму цікава, можна, наверное, здаецца, знайсці больш шмат дэталяў па гульне, якіх мы не заўважылі, і экспланейшнаў, і аб'ясненняў на ютубе. Я, мне здаецца, такі зраблю, што я пагляджу на ютубе, можа, якийсь-то дадатковы сэнс, каб знайсці. View concept art, play lost constellation, play longest night. Не ведаю, што гэта на экстрэсы. December, што гэта? Гэта, можа, дадаткі DLC былі якісь-то, можа быць, не мае сэнсу. Тут зараз Open, канешне, гэта рабіць. Калі гэта так. Давайте гэта не будзем гэта рабіць. Я, можа, офлайн пагляджу. І вы можете таксама набыць, паглядзець, калі вам падабаецца. А мы тады, што мы будзем рабіць? Мы тады ў панядзелак тады не будзем ужо глядзець Night in the Woods, можа, па гэтым можна будзе пагутарыць у час стрыма. Вот, а мы, здаецца, набудзем Dispatch, паглядзім Dispatch, будзе у нас наступным тыдні, у днёвыя стрымы ладзіць і гэтак далей. Так, такім чынам, дзякую вам, што глядзелі. Мне спадзяецца, вам хоць трохі спадабалася. А зараз тады пойдзем, паглядзім, ці ёсць хтосьці ўжо у нас зараз на працы твічовскай. Так, вам пашчасціла, нікаго няма. Акрамя таго, што мне выдала каго? Лізорка? Ну, все зразумела. Так. Ну, тады ўсё, тады мы будзем трохі чакаць расходзіцца. Дзякую, пан Вячеслав, але ты моцны. Дзякую, Ouchpotato, што вытрымаў, што дапамагаў. Адварот, не пашчасціла, так, што няма нікога. Ну, і мне здаецца, што трэба гадзіну пачакаць, там, ці прыйдзе, можа, Ouchpotato, ці... Ой, не Ouchpotato, WTF, ці хтосьці іншы. А пакуль вы можете пайсці пасмакаваць якусь ежу, папіць кавы, пападзяцца, адпачыць і прыходзьце на наступныя стрымы. Вам тады добрага вечарочка, і сёння пятніца, і будзем тады і сёння, і заўтра, і паслязаўтра адпачываць. Я не ведаю, можа быць, увечары будзе таксама стрым на хоррор гульні. Гэта кола, якое мы рабілі праз ічівускі хоррорсы маленькія. Мне здаецца, калі будзе настрой вечары пагуляць і такі пакрынжаваць, калі нам трапяцца какие-то добрыя гульні. Мне здаецца, мы на прошлой пятніцу таксама вабілі. Усё, дзякую, Ouchpotato, за смайлы, за то, што выкарыстоўваеш. Я не ведаю, там смайлы пакуль яны ў распрацоўцы, можа, штосьці яшчэ з'явіцца. Мы пакуль думаем пра гэта, што ты набыў у Angry Ralph, я бачу, у Lizard, у Twitch Unity, у месье Рэйвана Магільшчыка. Всё, всем тады до сустрэчы.